Пам-пам-пам. Відік. Кампанія, якая названа ў гонар зброі злодзеяў з уладара перасцёнкаў, апублікавала свой палітычны маніфест. Тут у мяне у шоу-ноутах гэта запісана як высер паланцір, але каб быць больш паліткарэктным, тому што это ўсё ж таки палітычны маніфест, я буду гэта называць маніфестам тэхнафашызму ў 22 пунктах. І там усё менавіта так, як вы маглі падумаць, усё так, як чакаецца ад зброі злодзеяў з даволі папулярнай фэнтэзійнай кнігі. Я даўно хацеў пагаварыць пра паланцір, пра Алекса Карпа, яго стваральніка, пра Пітера Ціля, яго сузаснавальніка, пра тое, як крэмніевыя мільярдэры будуюць новы феадалізм толькі замест замкаў і рыцараў. Цяпер у іх ёсць серверы і алгарытмы сачэння. І вось нарэшце ёсць нагода, бо паланцір зрабіла тое, чаго ад іх чакалі ўсе, хто сачыў за гэтай кампаніяй уважліва. Яны проста ўзялі і сказалі у голас тое, пра што раней толькі намякалі, маглі казаць толькі саромеючыся. 19 красавіка 2026 года нарэшце усе маскі былі скінутыя. Palantir Technologies апублікавала ў твітары трэд з 22 пунктаў. Гэта канспект кнігі іх заснавальніка SEO Алекса Карпа The Technological Republic. Завецца гэта Republic, завецца гэтая кніжка. У твіта ўжо больш там за 30 мільёнаў праглядаў. Гэта я яшчэ сабраў гэтыя прагляды ў першыя, большасць з іх у першыя двое сутак. Акцыі кампаніі на фоне гэтага маніфеста трошкі выраслі, а інтэрнэт, зразумела ж, выбухнуў. Але давайте спачатку пра тое, хто такія агулам Palantir і чаму назва кампаніі ўжо ўсё пра іх агулам кажа. Palantir заснавалі ў 2003 годзе венчурны інвестар, серыйны прадпрымальнік Пітер Ціль і Алекс Карп. Першыя грошы яны атрымалі ад In-Q-Tel, гэта такая фонд, венчурны фонд ЦРУ. Кампанія з самага пачатку рабіла софт для спецслужбаў і ваенных, які дазваляе збіраць, злучаць і аналізаваць велізарныя аб'ёмы даных пра людзей з розных крыніц, з дзяржаўных нейкіх баз, з соцсетак, з камер сачэння, з медыцынскіх рэестраў, з падатковых дэкларацый. Назва кампаніі Palantir гэта Palantir гэта такія камяні з уладара перасцёнкаў Толкіна, і ў кнізе імі карыстаўся Саурон, галоўны злодзей, каб сачыць за ўсім міжзем'ем. Карп і Ціль, відаць, чыталі Толкіна і свядома абралі бок зла. Я ўжо казаў пра гэтую апантанасць Ціля Толкіным, як ён усе свае венчурныя фонды і кампаніі так ці інакш называе у гонар нейкіх інструментаў, аб'ектаў з уладара перасцёнкаў. І сярод набліжаных Ціля, дарэчы, іхні фонд Founders Fund жартоўна яшчэ называюць The Precious, каштоўнасць, як Голум называў свой пярсцёнак. Такая вось не проста адсылка, а сапраўдная эстэтычная праграма найуплывовейшага чалавека, пэўна, аднаго з найуплывовейшых людзей на планеце. Таксама трэба крыху вам расказаць пра Алекса Карпа. Ён нарадзіўся ў 1967 годзе ў Філадельфіі. Бацькі яго актывісты. Бацька яўрэйскі яго карані, здаецца, а маці цемнаскурая афраамерыканка. Яны хадзілі на розныя пратэсныя маршы за грамадзянскія правы, і таму штосьці ад гэтага сталося ў галаве самого Алекса Карпа. Ён пазнаёміўся з Цілем у Стэнфордзе, потым зрабіў тое, чаго ніхто ў Крэмнівай даліне звычайна не робіць. Ён паехаў у Еўропу, у Франкфурт, каб напісаць там доктарскую дысертацыю па сацыяльнай тэорыі. Пад кіраўніцтвам Хабермаса, чалавек, які ўсё жыццё тэарэтызаваў пра тое, як грамадства можа вырашаць канфлікты,
праз адкрыты дыялог, а не праз сілу. Іронія тут літаральна просто залатая. Вучань Хабермаса цяпер кіруе кампаніяй, чый маніфест заклікае якраз такі да жорсткай сілы замест нейкай высокай рыторыкі і дыялогу. Карп вольна размаўляе на нямецкай мове, размаўляе добра па-французску, некалькі гадоў жыў у Франкфурце, потым марыў пераехаць у Берлін, правесці ўвесь дзень у ложку, як тут дзесьці напісана. І замест гэтага ён стаў SEO кампаніі, якая дапамагае знаходзіць, дэпартаваць і забіваць людзей. Карп ніколі не навучыўся вадзіць машыну. Калі яго пыталі, чаму так сталася, таму што яму ўжо гадоў пад страку, мякка кажучы, 58, ён адказваў, што спачатку ён быў занадта бедны, каб мець машыну, а потым ён стаў занадта багаты, каб вадзіць, кіраваць гэтым аўтамабілем самастойна. Ён займаецца нейкімі баявымі майстацтвамі, у яго ёсць мячы тайчы, не мячы, не круглыя такія мячы, а сапраўдныя меч, як шабля. Карацей, тайчы, ён трымае іх у офісе, практыкуе там рэгулярна. Ён хавае свой тэлефон у клетку Фарадея, таму што упэўнены, клетка Фарадея гэта такая прылада, не абавязкова гэта можа быць клетка, карацей, гэта штосьці, што не дазваляе сігналам пакідаць межы гэтай клеткі. Вось, таму што ён упэўнены, што кітайцы былі б дурнямі, калі б не спрабавалі слухаць мае званкі. Ён майстэрскі страляе з пісталета. Адзін журналіст змог засведчыць, што Карп трапляў у мішень, якая знаходзілася на адлегласці 250 метраў. Таксама ён нібыта штодня бегае на лыжах па 20 кіламетраў. Яго ахова складаецца з ветэранаў нарвежскага спецназу FSK, якіх ён першапачаткова якраз такі сустрэў, наняў як партнёраў для лыжнага бегу. У 24 годзе кампенсацыя Алекса Карпа склала 6,8 мільярда долараў. Гэта была найбольшая сярод усіх SEO, усіх публічных кампаній у Злучаных Штатах Амерыкі. У 2020 годзе, калі Palantir толькі выйшла на біржу, ён атрымаў 1,1 мільярд долараў. Пры гэтым шмат гадоў яго зарплата была абмежавана ўсяго 125 тысячамі долараў. Ён тады казаў, што зараблю грошы толькі тады, калі заробіце і вы. Гэта ён казаў калегам і, пэўна, сваім інвестарам. Журнал Time у 25 годзе назваў яго увасабленнем новага тыпу мільярдэра Крэмніевай даліны, адкрытага тэхна-нацыяналіста, які прапаведуе заходнюю моц, заходнюю перавагу. Сам Карп цытуе Сэмюэля Хантынгтона ў лістах да сваіх інвестараў, дзе піша, што ўзвышэнне захаду стала магчымым не дзякуючы перавазе яго ідэй ці каштоўнасцяў, а дзякуючы перавазе ў прымяненні арганізаванага гвалту. На адным з размоваў з інвестарамі ён сказаў, што місія Palantir — гэта палохаць ворагаў і часам гэтых ворагаў забіваць. Гэта не журналісцкая такая інтэрпрэтацыя, гэта прамая цытата вось гэтага чалавека, SEO кампаніі з рыначнай капіталізацыяй звыш 250 мільярдаў долараў. Калісьці яшчэ студэнтам у Франкфурце Карп крытыкаваў нямецкага пісьменніка Мартіна Вальзера за тое, што той выступаў супраць культуры памяці пра Халакост. А дзесяцігоддзі пазней ужо сам у сваёй Technological Republic Карп фактычна прыняў гэтую пазіцыю Вальзера, напісаўшы, што яго словы адлюстроўвалі забароненыя жаданні і пачуцці нацыі. Былая навуковая кіраўніца Карпа, прафесарка Карола Брэда, заўважыла, што ў яго заўсёды была палітычная гнуткасць, характэрная для лібералізму. Інакш кажучы, здольнасць змяняць свае перакананні і свае погляды ў залежнасці ад таго, куды ў дадзены момант дзьме вецер. І здаецца, што апошні год, прынамсі, дакладна, гэты вецер Карпу спрыяе, таму што ў адміністрацыю США прыйшоў Дональд Трамп, які супадае з яго нейкімі глыбіннымі, пэўна, інтарэсамі.
Два галоўныя прадукты Palantir гэта Gotham і Foundry. Gotham выкарыстоўваюць так, тут што падпіска неабходная. Gotham выкарыстоўваюць спецслужбы ЦРУ, Пентагон, паліцыя Нью-Йорка і Лос-Анджелеса. Нямецкія паліцэйскія таксама у Еўропе гэта таксама выкарыстоўваецца. Foundry гэта платформа для аналізу даных, якую купляюць урады і карпорацыі. Нідерланды і Грэцыя куплялі іх, напрыклад, выкарыстоўвалі гэтую пляцоўку, гэтую платформу для адсочвання у свой час COVID-19, але сапраўдная слава Palantir гэта менавіта вайна і дэпартацыі. Кампанія пастаўляе тэхналогіі арміі ЗША, кантракт на $10 мільярдаў. AI такая платформа завецца Maven, якую яны распрацоўвалі. Яна забяспечвае данымі амерыканскіх ваенных для авіяудараў. Google калісьці адмовілася ад гэтага праекта пасля таго, як яе супрацоўнікі пратэставалі, а Palantir з задавальненнем гэтую працу падхапіла. Ізраільская армія таксама карыстаецца іхнымі сістэмамі, не дзіва, таму што у Карпа ёсць ізраільскія яўрэйскія жыдоўскія карані. У Злучаных Штатах Амерыкі Palantir гэта трэці найбуйнейшы падрадчык ICE, так завецца міграцыйная служба. Кампанія будуе для ICE сістэму Immigration OS за $30 мільёнаў. Робіць гэта без нейкага конкурсу, без нейкага тэндера, таму што у іх ужо упэўненыя. Гэтая сістэма знаходзіць фізічнае месцазнаходжання, лакацыю людзей, якіх пазначылі на дэпартацыю, стварае дасье на аснове даных з медыцынскіх розных запісаў, з падатковай службы, з нумароў сацыяльнага страхавання і нават з камер на дарогах. Цяпер вяртаемся да маніфеста. 22 пункты, якія Palantir апублікавала як канспект The Technological Republic, вось гэтай кнігі, якую напісаў Алекс Карп. Што ў гэтых 22 пунктах? Першае. Крэмльневая даліна мае маральны доўг перад Злучанымі Штатамі Амерыкі і абавязана ўдзельнічаць у абароне краіны. Другое. Трэба выйсці за межы тыраніі праграбаў. Менавіта так гэта і называюць Tyranny of the Apps. І там заўважае Карп, што iPhone гэта не вяршыня цывілізацыі, не павінны мы сябе гэтым усім абмяжоўваць. Трэцяе. Упэўнены Карп, што цяпер не ядзерная зброя вызначае баланс сілаў у свеце, а менавіта штучны інтэлект. І галоўная, зброя на аснове штучнага інтэлекта будзе створана ў любым выпадку. Пытанне толькі, хто яе зробіць першым і як ён ёю будзе карыстацца. У прынцыпе, гэта праўда. Далей ідзе палітыка. Нацыянальная служба ў арміі мусіць быць абавязковай для ўсіх. Карп хоча, калі перакладаць гэта на чалавечую мову, вярнуць прызыў для ўсіх, таму што вось гэтае бачанне перманентнай вайны працуе толькі, калі Palantir мужна записывае на фронт усіх людзей, якія на 40 гадоў маладзейшыя за Алекса Карпа. Пры гэтым сам Карп ніколі не служыў, яго кампанія зарабляе менавіта на вайне, якую вядуць іншыя, зарабляе іншымі рукамі. Гэта даволі зручненька. Таксама Карп лічыць, што мяккая сіла і высокая рыторыка сябе вычарпалі, патрэбна жорсткая сіла, пабудаваная на софце. Цікавы пункт 5 ва ўсім гэтым. Як я ўжо казаў пра вось гэта збудаванне штучнага інтэлекта. Карп упэўнены, што яго праціўнікі не будуць спыняцца на нейкія тэатральныя дэбаты. Слова тэатральнае гэта ключ да ўсяго гэтага, як мне падаецца. Theatrical debates. Тэатральныя дэбаты агулам гэта тое, што нармальныя людзі
завуць маральнай дыскусіяй або нейкім дэмакратычным кантролем. Паланцір кажа адкрытым тэкстам, што этыка гэта перашкода, калі у нашых ворагаў няма нагляду, навошта ён патрэбны нам. Ёсць цікавы пункт нумар 7, які кажа, што калі марскому пехацінцу ЗША патрабуецца лепшая вінтоўка, мы мусім яе стварыць. Тое ж самае тычыцца і софту. Гэта такі прамы тычок у бок кампаніі Anthropic, кампанія, якая нядаўна мела публічны канфлікт з Пентагонам, калі адмовілася умоўна, не тое, каб адмовілася, але мела нейкія чырвоныя лініі для чырвоныя лініі адносна смяротнай зброі і удзелу штучнага інтэлекта ў націсканні кнопачак, якія не будуць непасрэдна кагосьці забіваць. Паланцір сябе пазіцыянуе як альтэрнатыву. Мы не такія, як Anthropic, мы гатовыя на ўсё. У 8 пункце кажется про тое, што дзяржслужбоўцы не мусяць быць нашымі святарамі. На чалавечай мове, зноўку ж, калі гэта ўсё перакладаць, усе гэтыя надакучлівыя бюракраты, якія расследуюць махлярства і сочаць за стандартамі нейкімі бяспекі, гэта натуральныя перашкоды, якія трэба скарміць. Пажадана у дровадрабілку Доге, якую ў свой час узначальваў Ілон Маск. Пункт 9, гэта пункт мой фаварыт. Мы мусім быць больш пабажлівымі да тых, хто аддае сябе грамадскаму жыццю. Калі перакладаць гэта на зразумелую мову, калі вы смяяліся ці жартавалі з вось гэтага відэа, дзе SEO кампаніі Palantir выглядае як нібыта ён пад какаінам, вы адказныя за ўзвышэнне фашызму. Гэта не яны, гэта менавіта вы у гэтым усім вінаватыя. А Алекс Карп на гэтым відэа паводзіцца цалкам адэкватна, з яго нельга кпіць, з яго нельга смяяцца, з яго нельга жартаваць. Пункт 9, гэта быў 9 пункт 12, на якім я б хацеў спыніцца, пра тое, што атамная эра ўжо закончана. Новая эра стрымлівання будзе пабудавана якраз такі на штучным інтэлекце. Падобна на тое, што гісторыя не вынесла ніякіх неадназначных вердыктаў наконт той гонкі ядзерных узбраенняў, якія суправаджалі свет 50-х гадоў таму, прыкладна на працягу 50 гадоў. Таму давайте паўторым усё тое самае, што было ў часы халоднай вайны, толькі на гэты раз са штучным інтэлектам. Пункт 15 кажа пра тое, што і для еўрапейцаў нас ён асабліва пікантны. Паваенная дэмілітарызацыя Нямецчыны і Японіі мусяць быць адменены. Таму што Palantir можа і хоча прадаваць софт і мілітарызаванай Нямецчыне і мілітарызаванай Японіі таксама. На гэтым можна шмат зарабіць. Еўропа, зразумела ж, занадта слаба ўзброена. Калі Японія працягне сваю гэтую тэатральную прыхільнасць да пацыфізму, толькі да абароны, то ў Азіі зменіцца баланс сілаў і ён будзе не на карысць Palantir і ўсіх тых, хто ім спачувае. Пункт 17. Сіліконавая даліна мусіць адыгрываць ролю ў змаганні з гвалтоўнай злачыннасцю. Тут, хутчэй за ўсё, ідзе гаворка пра тое, што федэральныя грошы, федэральнае фінансаванне, якое атрымлівае Palantir, гэта добра, але ці маглі б яны яшчэ асвоіць і мясцовыя бюджэты нейкім чынам? Там таксама шмат грошай ёсць. Статыстыка кажа, што злачыннасць па ўсім свеце зніжаецца, і гэта наўрад ці дзякуючы кампаніі Palantir. Просто такое зараз пакаленне расце, якому цікавей сядзець у інтэрнэце, у тэлефонах, чым рабаваць і забіваць. Але гэта Palantir не заўважае, і разам з вайной яны таксама будуць запужваць яшчэ і ростам крымінала, таму што на страхах вайны, на страхах крымінала і пабудаваны ўвесь іх бізнес.
запужаць, каб прадаць. Пункт 18. Бязлітаснае выкрыццё прыватнага жыцця публічных постацяў адштурхвае таленты ад дзяржслужбы. Усё на той жа чалавечай мове гэта гучыць як пра тое, што самыя карумпаваныя людзі ва ўрадзе, якія купляюць больш за ўсіх нашай прадукцыі, выкрываюцца за цёмныя здзелкі і нейкую хлусню. І як вы смееце не даваць ім паблажку, таму што яны па-сапраўднаму неверагодныя людзі, якія хочуць працаваць на карысць дзяржавы і па-сапраўднаму такія вялікія мужчыны вышэй за такія пытанні і з якімі да іх ставяцца з тымі абвінавачваннямі, якія ім выстаўляюцца. Пункт 20. Даволі цікавы, адзін з моих любімых ва ўсім гэтым маніфесце. Трэба супрацьстаяць паўсюднай нецярпімасці да рэлігійных перакананняў у пэўных колах. Перакладаецца так, што відавочна ім надакучыла, што людзі кажуць, быццам іх сузаснавальнік Пітер Ціль гэта дзівак і вар'ят, бо верыць у тое, што рэгуляванне штучнага інтэлекта нейкім чынам спародзіць антыхрыста. Антыхрыст, як вы памятаеце, некалькі, магчыма, ўжо з дзясятак выпускаў таму я расказваў пра тэхнафедалізм, пра Пітера Ціля і яго намаганні запужаць тым, што рэгуляцыя штучнага інтэлекта гэта падобнае да справаў антыхрыста, тое, чаго антыхрыст і дабіваецца. Агулам дзіўна чуць ад тэхналагічнай кампаніі заклікі заткнуць рот тым, хто нейкім чынам крытыкуе рэлігійнасць. У Крэмневай даліне сапраўды ёсць нейкі тэктанічны зрух, там сапраўды тэктанічна едуць глуздам на тэорыі сваёй абранасці Хрыстом. А яшчэ у маніфесце ёсць тэзіс пра тое, што абмяркоўваць розніцу паміж культурамі сёння забаронена і што Амерыка мусіць супрацьстаяць пустому і пустэльнаму плюралізму меркаванняў. Пункт 21. Вось. Ён кажа пра тое, што некаторыя культуры стварылі жыццёва важныя дасягненні, іншыя культуры застаюцца дысфункцыянальнымі, рэгрэсіўнымі і шкоднымі. Маскі канчаткова спаўзаюць. На чалавечай мове гэта значыць, што мы тыя, хто варты вырашаць, якая культура мае права на існаванне, а без якой свет нічога асабліва не страціць. І гэта кажа чалавек з жыдоўскімі карэннямі, некаторых, я так разумею, гісторыя нічаму не вучыць, альбо ж яны, наадварот, хочуць гэтую гісторыю паўтарыць нанова, толькі ўжо з сабой у галоўнай ролі гучыць менавіта так. Рэакцыя свету, зразумела ж, была прадказальнай. Нейкі розум, здаецца, яшчэ прысутнічае крыху ў гэтым свеце. Янис Варфакіс, таксама яго ўжо згадваў аднойчы, былы міністр фінансаў Грэцыі, напісаў: калі б зло умела твіціць, то гэтыя твіты выглядалі б менавіта так, як вось гэты твіт Паланціра. Галандскі даследчык папулізму Кас Мюде назваў гэта тэхнафашызмам у чыстым выглядзе і заклікаў Еўропу спыніць любое супрацоўніцтва з Паланцірам. Заснавальнік такой арганізацыі, як Billingcat, Эліад Хіггінс, сарказмам адзначыў, што для кампаніі цалкам нармальна і добра рабіць такія заявы. Для кампаніі, якой з'яўляецца Паланцір. Але найбольш, як мне падаецца, грунтоўны, найбольш цікавы, глыбокі аналіз зрабіў Марк Кукельберг, так, все правильно. Гэта прафесор філасофіі тэхналогій у Венскім універсітэце, аўтар кнігі Why AI Undermines Democracy і навуковай працы пра тэхнафашызм. І яго аналіз важны не таму, што ён проста кажа гэта сапраўды дрэнна, а таму, што ён тлумачыць, чаму гэта ўсё гучыць для нас не крыху знаёма. Кукельберг пачынае з простага назірання. Адно, калі палітычная партыя ці ўрад фармулюе нейкае палітычнае сваё бачанне, гэта чакана, гэта нармальна, як бы яно не гучала.
гэта і ёсць дэмакратыя. І зусім іншая справа, калі гэта робіць прыватная кампанія, глыбока убудаваная у дзяржаўную бяспеку і сачэнне, і гэта ўжо не нейкая рэклама, гэта сапраўдны маніфест, і для кожнага таго, хто спачувае дэмакратыі, кажа Кукельберг, чытаць гэты маніфест гэта як адкрыць прадукт, які ты меў падазрэнне, што ўжо крыху сапсаваўся, але насамрэч не ведаў, наколькі глыбока ён сапсаваўся. А далей Кукельберг робіць тое, што Карп сам, пэўна, не чакаў, бо Карп жа філосаф, у яго і дыплом ёсць, ён вучыўся ў Франкфурце, ён ведае крытычную тэорыю. Кукельберг бярэ яго маніфест і паказвае, дзе кожны пункт стаіць на гэтай ідэалагічнай лінейцы. І выводзіць вось што. Ён знайшоў ва ўсім гэтым адкрытую варожасць да ліберальнай дэмакратыі. Адмаўленне плюралізму, адмаўленне інклюзіі, адмаўленне эмпатыі, абдымкі той самай жорсткай сілы, чытай гвалту і прысутнасць перманентнай вайны. Ідэальна, калі ты сапраўдны гандляр зброяй. Размовы пра высокія ахвяры дзеля нацыі і прызыў на ваенную службу для кожнага, рэпрэсіі супраць злачыннасці, рэлігія нейкім чынам уплеценая ў сферу улады, вера не ў роўнасць культур, а у перавагу заходняй культуры і ейны нейкі элітызм. Тут жа ёсць супрацоўніцтва бігтэха і дзяржавы, нейкае пазітыўнае стаўленне да падаўлення інакадумства праз сістэмы сачэння, якія заўсёды ведаюць, як цябе і дзе знайсці. Тут жа пераўзбраенне Нямецчыны і Японіі, тэхналагічнае дамінаванне над ворагамі дзяржавы. Калі гэта ўсё гучыць знаёма, яно і павінна гучаць для нас знаёма, калі мы крыху ведаем і разбіраемся ў гісторыі, то вось такая гларыфікацыя сілы, вайны, нацыі, падпарадкаванне грамадзян дзяржаве, зрошчванне карпаратыўнай і дзяржаўнай улады, гэта цалкам не новая ідэя, гэта вельмі старая ідэя, і спойлер, не Алекс Карп прыдумаў фашызм, але такія як Карп, ап'янёныя уладай і сваёй перавагай, увесь час да гэтай ідэалогіі так ці інакш імкнуцца. Проста цяпер замест форменнай адзежы і маршаў у іх ёсць алгарытмы і серверныя стойкі. І тут Кукельберг дакопваецца да самай сутнасці, да філасофскіх каранёў гэтага маніфесту. Ён паказвае, што бачанне паланцір гэта ў сваёй аснове пераасэнсаваны Гоббс. Томас Гоббс, які ў 17 стагоддзі лічыў, што без аўтарытарнага парадку людзі не здольныя жыць разам. Яны заўсёды будуць ствараць хаос. Ён апраўдваў абсалютную дзяржаўную ўладу тым, што яна аднаўляе парадак. Левіафан – монстр, які кіруе людзьмі. Адказ паланцір на хаос у сучасным свеце аналагічны насамрэч. Іх паведамленне кліентам гучыць так, што пераканайцеся, што вы пераможца, дамінуйце і парадак адновіцца. Станьце наймацнейшым і навяжыце свой парадак усім астатнім. Тэхналогія ідэальны інструмент для гэтага, не трэба размаўляць з людзьмі, пераконваць іх, спрачацца. І на сваім профілі у X паланцір адкрыта і бессаромна піша, што іх мэта ствараць софт, які якраз такі дамінуе. Інакш кажучы, яны будуюць новага левіафана, гоббсаўскага монстра, які гарантуе бяспеку, але за кошт, зразумела ж, свабод і дэмакратыі. Карп і Ціль гатовыя заплаціць гэтую цану. Дакладней, зразумела ж, не яны будуць яе плаціць, яны хочуць, каб гэтую цану заплацілі мы з вамі. І гэта насамрэч не нейкае гіпатэтычнае бачанне, яно ўжо часткова рэалізавана, мы ўжо маглі гэта бачыць, і нават у відзіку некалькі разоў пра гэта згадвалі. Прадказальная паліцыя ўжо была такая ідэя у паланціра, якая ведала, куды накіроўваць рэсурсы і да каго ставіцца больш падазрона. Усе гэтыя міграцыйныя сістэмы, якія ўжо абапіраюцца на аналіз штучнага інтэлекта і велізарныя базы даных.
ваенныя аперацыі, якія ўсё больш залежаць ад платформ, што злучаюць даныя ў рэальным часе і паказваюць, каго забіць, каго падарваць. AI ўжо выбірае мішэні для ракетаў і для бомбаў, і Палантир ўсё больш важная частка гэтай новай экасістэмы карпаратыўнага нейкага тэхнафашызму. Толькі яны апісваюць свет, які арганізаваны вакол гэтых іх магчымасцяў, і гэта насамрэч ужо нават і не будучыня, гэта маніфест не пра будучыню, яны апісваюць цяперашнасць, тое, што рэальнасць нашу цяперашнюю, толькі больш пашыраную, больш узмоцненую, без масак, дзе ўсе кантракты ўжо падпісаны, дзе ўсе ненадзейныя людзі затрыманы, дзе ракеты нацэлены ці ўжо ўзляцелі. Менавіта такі паступовы інфраструктурны зрух вось Кукельберг апісваў у сваіх працах. Не раптоўны нейкі пераварот, які адбываецца пстрычкай пальцаў, не фашысцкая нейкая рэвалюцыя, якую мы заўважым, а такая павольная перакаліброўка таго, што адчуваецца нармальным і неабходным праз зрошчванне тэхналогій з уладай. Чым глыбей гэтыя сістэмы будуць убудоўвацца, тым больш іхнія такія базавыя дапушчэнні пра кантроль, пра празрыстасць, пра уладу будуць растварацца ў фоне, і калі гвалт і тэхнакратыя будуць нармалізаваныя, дарога назад да дэмакратыі, да старой добрай дэмакратыі будзе станавіцца ўсё больш цяжэйшай. Але, і гэта важна, гэта ўсё ж такі тэкст Кукельберга, не пра тое, што гэта такая непазбежнасць, тэхналогіі не вядуць да тэхнафашызму аўтаматычна, але без нейкай пільнасці, без супраціву, без разумення таго, што адбываецца, яны яго, вось гэты тэхнафашызм, прыводзяць ціха, прыводзяць эфектыўна. І маніфест Палантир дапамагае нам убачыць гэта, бо кладзе ўсё на стол адкрыта. Ён прапануе нам зірнуць на тэхнафашысцкую траекторыю не як на нейкую далёкую магчымасць, а як на свет, які ўжо будуецца проста зараз пры нашым жыцці. І тут трэба яшчэ раз звярнуцца да Пітера Ціля, бо Палантир не існуе ў вакууме. Ціль гэта адзін з самых багатых людзей свету, каардынатар цэлай экасістэмы кампаній, куды у тым ліку ўваходзіць і Палантир. У 2009 годзе ён напісаў эсэ для Kata Institute, дзе адкрыта заявіў, што больш не верыць у сумяшчальнасць свабоды і дэмакраты. Ён жа казаў, што Канстытуцыя ЗША перашкаджае адзінаму амбіцыйнаму чалавеку аднавіць тую добрую старую рэспубліку. І Ціль таксама напісаў прадмову да кнігі The Sovereign Individual, бібліі тэхналібертарыянства, якая прамым тэкстам заклікае кагнітыўную эліту, якія цудоўныя словы, тэрміны, вызваліцца ад кайданоў масавай дэмакратыі і пабудаваць новы парадак, дзе тэхналагічная перавага вызначае тых, хто кіруе гэтым быдлам, мной і вамі. Гэта, зразумела ж, нейкая тэорыя змовы, якую я вам тут расказваю. Гэта сапраўдныя апублікаваныя тэксты, падпісаныя сапраўдным прозвішчам, чалавекам, чый фонд фінансуе кампаніі, якія літаральна зараз кіруюць там дэпартацыйнай машынай, ваеннымі штучнымі інтэлектамі і нейкай такой вялікай сістэмай сачэння. Гэты маніфест Карпа не проста піар-ход дзіўнай кампаніі Палантир, это ўжо сімптом сапраўдны, калі тэхналагічная індустрыя ўсё больш адкрыта пачынае заяўляць пра сваё права на кіраванне. Не праз выбары, не праз нейкі грамадскі дагавор, а праз валоданне інфраструктурай, валоданне алгарытмамі. Хто кантралюе гэтыя алгарытмы, ён кантралюе, каго будуць дэпартаваць. Хто кантралюе штучны інтэлект, ён вырашае, па кім будуць наносіцца ракетныя удары. Хто кантралюе даныя, той ведае пра цябе больш, чым ты сам сабе мог бы уявіць. Палантир гэта не адзінкавы
выпадак, але паланцір рэдкі выпадак, калі карпаратыўныя людзі, карпарацыя, тэхналогіі кажуць у голас тое, што іншыя хаваюць за нейкімі сваімі піар-камунікацыямі, і менавіта таму я лічу гэта важна. Не таму, што яны сказалі нешта новае, а таму, што яны перасталі рабіць выгляд, што яны такога не думаюць, што яны такога не казалі. Вось. І напрыканцы у Толкіна паланціры паказвалі не ўсю праўду, яны паказвалі тое, што хацеў паказаць Саурон, частковую карцінку, скажоную, некую такую перспектыву, маніпулятыўны фрагмент рэальнасці, і як метафара для сучаснай сістэмы сачэння гэта трапна да болю. Найлепшае, што ў нас зараз ёсць, гэта добры фінал кнігаў Толкіна. Там пярсцёнак паляцеў у агонь, Саурон выбухнуў. Не жадаю Алексу Карпу таго ж самага, не жадаю яму выбухнуць, але ж штосьці з гэтым трэба рабіць, каб не жыць як у кіберпанку 2077, дзе ў нас замест Арасакі будзе свой паланцір. Я вырашыў інфармаваць, а шматлікія беларусы вырашылі мяне падтрымліваць. Хачу выказаць словы падзякі магнатам і мецэнатам, што падтрымліваюць мяне на Патрэоне і праз мой асабісты сайт мацней за ўсё. Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гулеў, Алесь Алексей, Яўген Барановскі, ВНТ ID, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Ціткоў, Алесь Кароза. А таксама хачу падзякаваць усім тым, чые імёны і нікнеймы вы можете бачыць вось тут унізе у бягучым радку на відэаверсіі. Дзякую, што працягваеце мяне падтрымліваць, гэта прыемна і натхняльна, а мы рухаемся далей. Супрацоўнікі кампаніі Мета, Facebook пачалі трэніраваць сабе замену. Уявіце сабе такую сітуацыю, аднойчы вы прыходзіце на працу, адкрываеце ноутбук, а ў вас на кампе ўжо круціцца нейкая новенькая праграмка, якая записывае кожны ваш клік, кожны рух вашай мышкі, кожнае націсканне на кнопачку, і ўсё гэта дзеля таго, каб навучыць штучны інтэлект рабіць тое, што робіце вы. Для чаго? Зразумела ж, каб потым вас звольніць, вас замяніць. Марк Цукерберг афіцыйна перавёў сваю кампанію Мета у новы рэжым працы, і гэты новы рэжым працы выглядае як трэніруйце сваю замену, а потым валіце адсюль нахер. Бачыць вас не хачу, плаціць зарплату вам таксама не хачу. Вы мне не патрэбны, у мяне ёсць цудоўнейшы штучны інтэлект, які робіць усё так, як вы, а можа нават і лепш, галоўнае, што хутчэй. Мета абвясціла, што 20 траўня звольніць 10% сваіх супрацоўнікаў. Гэта прыкладна 8 тысяч чалавек. Афіцыйная фармулёўка гучыць так: паскарэнне эфектыўнасці і эканомія, каб збалансаваць велізарныя інвестыцыі ў штучны інтэлект. А на інфраструктуру для штучнікаў Мета плануе спусціць у гэтым годзе да $135 мільярдаў. Гэта для параўнання 1,5 гадавых бюджэты такой краіны, як Польшча, на відэакарткі і домікі для гэтых відэакартак, то бок дата-цэнтры. Самае смачнае пачалося раней, на гэтым жа тыдні. Унутраны мемарандум паведаміў супрацоўнікам, што ў іх на кампах ставіцца новая праграма, якая будзе записваць націсканні клавіш, рухі мышы і месцы клікаў гэтай мышу. Мэта ўсяго гэтага, каб, цытую, навучыць наступнае пакаленне нашых штучна-інтэлектуальных мадэляў карыстацца кампутарамі. Адмовіцца ад гэтага нельга, уключаць асабістую пошту ў выключэнні гэтага запісу таксама нельга. Камера, мотор, Big Brother Mode максімальна on. Тэхнічны дырэктар кампаніі Мета Эндрю Босворт у асобным мемарандуме напісаў, што кампанія будуе будучыню, дзе агенты выконваюць асноўную работу, а роля чалавека накіроўваць іх, рэцэнзаваць іх і дапамагаць ім станавіцца лепшымі. То бок,
Ваша новая пасада, супрацоўнікі мета, гэта нянька для штучнага інтэлекту, для нейронкі. Праўда, нянька, якую хутчэй за ўсё з высокай верагоднасцю звольняць пасля таго, як дзіця навучыцца хадзіць. Для тых, хто не ў тэме, мета ўжо ў гэтым годзе увяла ацэнку супрацоўнікаў паводле таго, як яны актыўна карыстаюцца штучным інтэлектам, стварыла ультраплоскія каманды без менеджераў, там на 50 чалавек усяго адзін кіраўнік, і нават распрацоўвае агента, шыі-агента, памочніка, які будзе дапамагаць самому Марку Цукербергу выконваць ягоную працу. Калі ўжо самого SEO хочуць замяніць штучным інтэлектам, то ў астатніх шансаў увогуле няшмат, хіба што Цукерберг паабяцае, што не ведаю, што ён можа паабяцаць. Рэакцыя ўсіх супрацоўнікаў прадказальная. На ўнутраным форуме самы папулярны каментар да паста пра гэты трекер тычыўся магчымасці як-небудзь адмовіцца ад гэтай новай слежкі за супрацоўнікамі, але адмовіцца ад гэтага ніяк нельга. На сайце Blind, дзе супрацоўнікі ананімна абмяркоўваюць працадаўцаў, нехта напісаў, што далей хутчэй за ўсё прыйдзецца чакаць чыпы ў мозг, каб была магчымасць чытаць думкі супрацоўнікаў, і выказваліся сумневы, што два вось гэтыя івенты, две падзеі, увядзенне счытвання клікаў для навучання штучных інтэлектаў і скарачэнне супрацоўнікаў на 10%. Ці не звязана гэта ўсё адно з адным? Хутчэй за ўсё так, пэўна, звязана. Аналіз постаў на гэтым рэсурсе Blind дэманструе, што настрой супрацоўнікаў мета агулам находзіцца на сваім гістарычным мінімуме. У 2024 годзе негатыўных пастоў пра кампанію, пра працу ў кампаніі было каля 20%, зараз гэта ўжо больш за 80%. І тут варта адзначыць, што гэта тычыцца не толькі адной мета, гэта не адзіная кампанія, дзе такое адбываецца. Amazon, Snap, Block, Oracle была гучная справа. Усе так ці інакш абвяшчаюць пра хвалі звальненняў. Джек Дорсі з Block, ён адкрыта звязваў звальненні ў апошні час з штучным інтэлектам. Казаў, што на працягу года большасць кампаній прыйдзе да тых жа высноваў і зробіць тыя ж структурныя змены, што і мы. То бок, нібыта, гэтыя людзі не прыкрываюць нейкае кепскі эканамічны стан сваіх кампаній, а менавіта звязваюць гэтыя звальненні са штучным інтэлектам. Што гэта азначае? Што мы, пэўна, бачым першую нейкую хвалю масавай замены белых каўнерыкаў шыі-агентамі. Гэта ўжо не такія футурыстычныя сцэнары з фільмаў, а канкрэтныя людзі, якія ў траўні застануцца без працы, бо іх задачы перададуць мадэлям, якія яны самі хутчэй за ўсё і навучаць сваім клікам, як рабіць іх працу. Не падумайце, што гэта штосьці выключна амерыканскае. У Кітаі тое самае, толькі з кітайскай спецыфікай. Кітайскія босы дырэктыўна абавязваюць супрацоўнікаў дакументаваць кожны крок сваёй працы, не для якогосьці анбордингу, не для нейкіх архіўных дакументаў, каб гэта ўсё карміць ўсё тым жа штучным інтэлектам, агентам. Гэтыя інструкцыі, якія потым гэтыя агенты возьмуць на сябе працу тых, хто для іх гэтыя інструкцыі і пісаў. Флагман гэтай хвалі OpenClaw, даволі папулярны адкрыты софт для шыі-агентаў, які за апошні год стаў у Кітаі шалёна папулярным. Гэта нават заўважылі на ўзроўні дзяржавы, забараняюць на ўзроўні дзяржаўных ведамстваў, таму што і дзяржаўных кампаній, таму што
лічыцца ён даволі ненадзейным, небяспечным, можа выдаліць OpenClaw, гэты агент, тое, што выдаляць нельга ні ў якім выпадку. То бок прыватны бізнес скажа: трэніруйце агента, ён вас будзе замяняць. Дзяржава кажа: не ўстанаўлівайце агента, ён вам усё выдаліць. А супрацоўнікі ў такім шизафрэнічным становішчы, у якім мусяць адначасова навучаць тое, чым ім карыстацца забаронена, і ў той жа момант, што іх аднойчы верагодна заменіць. Ёсць яшчэ такі праект на гітхабе пад назвай скіл калегі. Запускаецца ён проста, загружае, такая гэта цікавая забаўка, якую загружаеш гісторыю перапіскі і профіль нейкага канкрэтнага супрацоўніка, а на выхадзе табе даюць дэталёвую інструкцыю па тым, як гэтага чалавека замяніць. Цудоўна. Прытым гэтая інструкцыя настолькі дэталёвая, што, як кажуць некаторыя тэхнаспецыялісты з Кітая, яна нават можа улавіць нейкія асабістыя дэталі чалавека, як ён рэагуе, як ён расстаўляе некаторыя знакі прыпынку. Гэты праект пачынаўся як жарт. Яго стваральнік казаў, што спачатку хацеў проста напісаць крытычную калонку пра шыі агентаў, пра замену людзей шыі агентамі, але потым вырашыў, што сатырычны вось такога кшталту інструмент ён будзе данясе думку куды лепш. Эфект атрымаўся крыху адваротны, жарт стаў віральным, на яго пачалі арыентавацца ўжо як на узор нейкі, і як заўсёды бывае з тэхнабязглуздзіцай, людзі ўбачылі сатыру і сказалі, што гэта шыкоўная ідэя, бяром. І у выпадку з Кітаем, што цікава, там людзі пачалі агрызацца, пачалі рабіць інструменты, які перапісвае працоўныя інструкцыі ў такі выгляд, што агенты па іх нічога не змогуць выканаць. То бок афіцыйна гэта такая дакументацыя прыгожая, фармальна ўсё на месцы, начальнік будзе цалкам задаволены, а агент, калі будзе глядзець у тэкст, і замест гэтага будзе бачыць філасофскае эсэ замест нейкай пакрокавай інструкцыі, як рабіць чыюсьці чужую працу. Вось такі лічбавы сабатаж у духу пралетарыяту 19 стагоддзя, толькі замест ужо разбітых нейкіх ткацкіх станкоў атручаныя датасеты для навучання штучнага інтэлекта. Этычны бок гэтай гісторыі, зразумела ж, асобная песня. Кампаніі прымушаюць сваіх супрацоўнікаў без права адмовы перадаваць сваю працоўную актыўнасць, уключаючы перапіску з асабістай пошты, як у выпадку з мета. І ўсё гэта для таго, каб трэніраваць мадэлі, якія паводле ўсіх знакаў будуць гэтых людзей потым замяняць. Адам Босфорд, ці як цябе? Эндрю Босфорд, забыўся, як яго зваць. Ён у эсэ у пісьме для супрацоўнікаў пісаў, што 25-й год адчуваецца як 100 гадоў прыкладна таму. Прыемна чуць ад чалавека, якому нічога не пагражае, які звольніць цябе праз месяц прыкладна, што ў мінулым годзе ты быў сапраўдным дыназаўрам. І агулам мне пакуль што не зразумела, у які бок рухаюцца ўсе гэтыя кампаніі. Яны ўсе хочуць быць суперэфектыўнымі, хочуць па максімуму скараціць колькасць людзей, якія працуюць і зарабляюць, але падобна на тое, што калі ува ўсіх гэта атрымаецца, то не будзе тых людзей, якія змогуць спажываць прадукты гэтых кампаній, якім гэтыя прадукты агулам будуць цікавыя. Таму вось у рэжыме рэальнага часу мы назіраем з вамі нараджэнне новага класавага канфлікту, дзе не проста пралетарый супраць капіталіста, а ёсць чалавек і супраць алгарытма, супраць чалавека, які гэтым алгарытмам валодае.
І самае цікавае, што гэты алгарытм навучыў сам той чалавек, якога гэты алгарытм потым заменіць. Дзіўнае, пэўна, пачуццё. Ёсць адзін нюанс. Пры папярэдніх усіх прамысловых рэвалюцыях машыны агулам замянялі нейкую мускульную тупую працу, і ў людзей заставалася магчымасць працаваць галавой. На гэты раз менавіта замяняюць галаву, а куды дзявацца далей, ніхто пакуль выразна сказаць нам не можа. Таму, калі ваш працадаўца раптам устанаўлівае вам на камп'ютар нейкую праграму, якая запісвае ўсё, што вы робіце, магчыма, самы час абнавіць рэзюмэ, зразумела ж, не з працоўнага ноута. Калі ўжо зусім прыцісне, бярыце прыклад з кітайцаў, пішыце дакументацыю так, каб шыі-агент па ёй пайшоў не на працу, а ў які-небудзь экзістэнцыйны крызіс. Калі вы думалі, што гэта прыклад такі, магчыма, адзіночны, то ёсць цэлы стартап, які гэта навучанне чалавечым прафесіям штучны інтэлект ён ставіць на плынь, на поток. Пра яго расказваў Bloomberg у сярэдзіне гэтага месяца. Вось гэтыя два хлопчыкі, якія ў сваім жыцці ніколі не працавалі. Карацей, стартап Меркар, яго ацанілі ў 10 мільярдаў долараў, і ён абяцае сваім інвестарам перанесці ў штучны інтэлект, навучыць штучны інтэлект усім ведам сектара працы белых каўнерыкаў, гуманітарыў. Што такое Меркор увогуле? Калі коротка, гэта такая платформа тыпу Uber, толькі для людзей з дыпломамі аб адукацыі, аб даволі высокай адукацыі. Платформа, дзе высокакваліфікаваныя спецыялісты, лекары, юрысты, інвестыцыйныя банкіры, стваральнікі, крэатыў-фільммейкеры, копі-эдітар, эксперты, карацей, шмат якіх людзей, у тым ліку, зразумела ж, і праграмісты, і журналісты, і сацработнікі могуць падпрацоўваць на тым, што будуць трэніраваць мадэлі штучнага інтэлекту рабіць іхнюю уласную працу. Кліенты Меркора OpenAI, Anthropic, Meta. На платформе ўжо дзясяткі тысяч экспертаў. Кампанія выплачвае больш за 2 мільёны долараў штодня кантрактнікам. І гэтая кампанія прыбытковая з самага старту. У сярэднім яны плацяць каля $90 за гадзіну тым, хто навучае іх, стварае датасет ведаў для будучых мадэляў. Але вілка насамрэч можа быць ад мінімалкі да там $300 у гадзіну, калі гаворка ідзе пра якога-небудзь вузкага эксперта. Магчыма, гэта не кепскія грошы за тое, што ты вучыш машыну рабіць тое, што умееш ты, але, ведаеце, навучыць лавіць рыбу, гэта, пэўна, не самая лепшая ідэя ў выпадку з штучным інтэлектам. Ён вылавіць усю рыбу, што нам з вамі нічога не застанецца. Я не хачу быць, канешне, тэхнапесімістам, але ўвесь гэты ландшафт сучасны мяне да гэтага штурхае, на жаль. Заснавальнікі ў гэтага стартапу даволі цікавыя. Вось гэтыя два хлопцы, як я ўжо казаў. Брэндон Фудзі, Адарш Хайрмаth. Хто з іх тут хто? Хайрмаth і Брэндон Фудзі. Вось яны, уласна, і ёсць. Гэта сябры з Сан-Хасе, якім цяпер прыкладна па 23 гады. Ніводзін з іх ніколі ў жыцці не працаваў на сапраўднай працы. У іх там максімум былі нейкія летнія стажыроўкі. І вось гэтыя хлопцы, якія самі ні дня не працавалі у офісе хаця б, цяпер атрымалі мандат на тое, каб перавызначыць прыроду ўсёй гэтай індустрыі белых каўнерыкаў ва ўсім свеце. Калі адзін з першых іх інвестараў, Адам Д'Анджела, пачуў, што у Фудзі няма агулам ніякага
досведу працы ён палічыў гэта цудоўным. Ён сказаў, што твой розум не сапсаваны традыцыйнымі спосабамі рабіць рэчы. Гэта, безумоўна, новы ўзровень філасофіі, не ведаеш, як працуе свет, але ўжо можаш дакладна яго перастварыць нанова. Сярод інвестараў у гэтай кампаніі, што цікава, ёсць Пітер Ціль, той самы Пітер Ціль, пра якога мы ўжо сёння з вамі казалі, які з'яўляецца сузаснавальнікам Палантира, ён і PayPal сузаснавальнік, і адзін з першых інвестараў Фейсбука. Чалавек такі цікавы, карацей, і усе тыя ідэі, якія ён прасоўвае, яны таксама нейкія крыху антычалавечныя. Вось, таму вось такі цікавы стартап, які ўжо на канвеер ставіць навучанне нашым сучасным працам белых каўнерыкаў штучны інтэлект. А далей давайте караценечка так на паўгадзіначкі пагаворым, зразумела ж, зноўку пра Microsoft. Яны не перастаюць ганьбіцца. Дзякуй вам вялікі Microsoft за тое, што пастаўляеце контент кожны божы дзень. Дзякуючы вам, мне ёсць пра што расказваць. Карацей, Microsoft. Нарэшце яны расчухаліся праз паўгады пасля таго, як яны вырашылі падняць цану на Game Pass на $50. Кампанія робіць рытуальны танец прабачэння і паніжае цану назад. Толькі вось не да ранейшага ўзроўня, як гэта было першапачаткова, да гэтага гіганцкага падняцця цаны амаль на палову. І, здаецца, шмат хто ўжо не павядзецца на гэта, не вернецца і не захоча зноў мець нейкія з Microsoft справы. Падобна на тое, што Microsoft сваімі ж рукамі зрабіла з Game Pass прыклад таго, як нельга будаваць агулам падпісачны сервіс і як нельга са сваёй аўдыторыяй весці справы. Калі вы памятаеце, у кастрычніку мінулага 2025 года Microsoft падняла цану на Game Pass Ultimate з $20 адразу на 30 до $30, не на 30, а до 30. Гэта 50% за раз, не 10%, не $1, не 15%, а адразу палова кошту зверху. Бац, і давай плаці, каб гуляць у бясконцы каталог гульняў. PC Game Pass тады з $12 падаражаў да $16,5. І тлумачэнне ад Microsoft было класічнае. Мы дадалі ў вашыя тарыфныя планы больш гнуткасці, далі вам больш выбару і дадалі больш каштоўнасці для кожнага з гульца. Таму давайте зараз плаціце на 50% больш. Перакладаю з карпаратыўнай на чалавечую, нам трэба больш грошай, бо акцыянеры пытаюцца, а дзе тыя грошы, якія вы уклалі ў Activision Blizzard. І тут, зразумела, пачаўся такі цікавы працэс, які я б назваў калектыўным вытразвіцелем, таму што гульцы, якія гадамі плацілі за Game Pass і лічылі яго выдатнай здзелкай, раптам селі з калькулятарам і падлічылі. Чалавек на Reddit піша: у мяне быў Game Pass Ultimate 4 гады, плаціў ён за Game Pass Ultimate, у сярэднім па $6 на месяц выходзіла, калі там браць нейкую штогадавую падпіску, якія-небудзь зніжачкі. І калі скончылася падпіска, я яе не падоўжыў адразу, а калі сабраўся падоўжыць, абвясцілі цану ў $30. Я падлічыў, колькі гадзін гуляю, якія гульні хачу прайсці, колькі яны каштуюць на распродажах у Steam, закінуў $100 на Steam кашалёк, прайшло 4 месяцы, і ў мяне яшчэ $22 засталося, і я ўсё яшчэ заняты гульнямі, якія я ўжо купіў. Узрыў мозга. Людзі вынайшлі Steam і вынайшлі распродажы на Steam.
Гэта і ёсць галоўны ключавы момант. Падпісачныя сервісы трымаюцца на інерцыі, даволі часта трымаюцца на інерцыі. Чалавек плаціць, ён ужо не задумваецца, пакуль яму не дадуць падставу задумацца пра тое, за што ён плаціць. Microsoft дала гэтую падставу, вялікую такую тлустую падставу, якую цяжка было праігнараваць. Узняла цану адразу на палову, і людзі прачнуліся, людзі задумаліся, а калі задумаліся, пачалі лічыць, а калі пачалі лічыць, большасць выявіла, што купляць гульні на распродажах у Steam ім выходзіць танней і прыемней, бо тыя гульні застаюцца тваімі, пакуль існуе сам Steam. Зразумела ж, не бясконца. Некаторы час спадзяюся, што на сваім вяку я не дачакаюся, калі Steam стане з прыватнай кампаніі публічнай выйдзе на біржу. І гульні не знікаюць з бібліятэкі, калі эфектыўнаму менеджеру з Microsoft наступным разам штосьці стрэльне ў галаву, ці там закончыцца нейкі дагавор паміж Indie і Microsoft, і міне час, пасля якога гульня проста знікне з каталога. І вось у красавіку 26-го года гэта ўжо пра паніжэнне цэнаў артыкул. У красавіку 26-го года, то бок у нас зараз красавік, Microsoft робіць адваротны крок. Новае кіраўніцтва Xbox у асобе Ашы Шармы. Гэта цяпер, давайте вернем, вось, гэта Аша Шарма, CEO Microsoft Gaming, пасля таго, як з пасады у адным з мінулых відзікаў сышоў Філ Спенсер. Яна напісала спачатку унутраную нататку супрацоўнікаў, што Game Pass стаў занадта дарагім для гульцоў. Microsoft пачала штосьці падазраваць. Праз некалькі дзён выйшаў вось гэты блог-пост ужо на Xbox Wire, і цана Game Pass Ultimate панізілася з $30 да 23, а PC Game Pass з 16,5 до 14. Чамусь я лічу, што до 12. Цікава. 12 было раней. Зразумела. Надурылі і мяне тут. Вось. Плюс з таго, што стала вядома, будучыя новыя гульні у франшызе Call of Duty, яны больш не будуць выходзіць Day One у геймпасе. Яны будуць трапляць у гэтую бібліятэку бясплатных умоўна гульняў толькі праз год. Гэта такая даволі вялікая вакенца, скажем так, эксклюзіўнасці па-за геймпасам. Трэба, зразумела, звярнуць увагу на вось гэтую матэматыку. Было $20, стало $23, пасля паднялі, скінулі, $3 накінулі. Гэта не вяртанне ранейшай цаны, гэта важна зразумець, важна пачуць, гэта ўсё яшчэ на $3 даражэй, чым было паўгода таму. Класічны такі прыём з менеджмента: спачатку папрасі ў 2 разы больш, чым табе трэба, потым саступі. Прыйшоў новы, лепшы, выдатнейшы менеджер, які прынёс палёгку ўсім геймерам на Xbox, пайшоў усім насустрач. Толькі вось гульцы цяпер не вельмі удзячныя за гэтае паніжэнне, таму што яны ўжо паспелі адмяніць падпіску і ўжо знайшлі альтэрнатывы. Прычына, чаму агулам Microsoft наогул паварушылася у фінансавай справаздачы кампаніі. Даходы ад контенту і паслуг скараціліся на 5% год да года, а продажы абсталявання, то бок непасрэдна вось гэтага, як жа тут зрабіць лепш? Вось так, пэўна. Xboxаў скараціліся на 32%. Гэта жудасныя лічбы. Game Pass, які пры Філу Спенсеру пазіцыянаваўся як галоўная фішка Xbox, відавочна цяпер не выцягвае. І Microsoft перастаў
перастае паведамляць пра колькасць падпісчыкаў у геймпасе яшчэ ў 2022 годзе, 4 гады таму. Звычайна гэта, зразумела, ж робяць, калі лічбы не вельмі прыемныя. А Call of Duty, дзеля якой Microsoft патраціла 75 мільярдаў даляраў на куплю Activision Blizzard, паказвае даволі кепскую падаючую такую дынаміку. Black Ops 7, якая выйшла мінулай восенню, прадалася значна горш за Black Ops 6 па-за мінулую гульню. І цяпер давайце, пэўна, асобна паразмаўляем пра Call of Duty, бо гэта самая такая цікавая частка ўсёй гэтай гісторыі. Калі Microsoft купляла Activision за 75 мільярдаў баксаў, у унутраных прэзентацыях я ў гэтым упэўнены. Зразумела, што быў прыгожы слайд з графікамі, які паказваў, як код у Game Pass ператворыць падпіску проста ў незаменны сервіс. Маўляў, прыходзіш, ты плаціш $20 у месяц і атрымліваеш найвялікшую гульнявую серыю ў гісторыі. Хто ў здаровым розуме адмовіцца ад такой fair deal? Лініі на графіку, зразумела, ж на тым слайдзе павінны былі ісці уверх і ўправа, таму што куды ж яны яшчэ могуць ісці, але бізнес-аналітыкі хутчэй за ўсё памыліліся. Праблема ў тым, што гэта быў чыстай вады міф, якому нельга было верыць. Як выявілася, Call of Duty і Game Pass гэта прынцыпова розныя аўдыторыі геймераў, і Microsoft гэтага не ўбачыла або не захацела гэтага бачыць. Падумайце самі, для каго наогул існуе Game Pass? Гэта сервіс для людзей, якія любяць рознае. Любяць спрабаваць розныя рэчы, пабегаць у вялікіх блокбастерах, паглыбіцца ў нейкія незалежныя маленькія гульні, паспрабаваць рэтра-каталог, пакруціць нешта такое дзіўнае, пра што чулі, пэўна, ад сябра, ці што ніколі б самі ў здаровым розуме не купілі. Гэта аўдыторыя такіх гульнявых бадзягаў, людзей, якія пасуцца на розных пашах і якія могуць атрымоўваць задавальненне ад розных гульняў. Так, яны задавальненне могуць згуляць у вашу новую Call of Duty, але для іх гэта проста яшчэ адна гульня, якая ёсць у каталозе, не падстава для набыцця агулам гэтай падпіскі. А цяпер зусім іншая аўдыторыя. Фанаты Call of Duty, фанаты якіх-небудзь гульняў серыі Madden, фанаты FIFA, якая цяпер завецца EA Sports FC. Але я думаю, што вы разумееце, пра што агулам гаворка. Гаворка пра людзей, для якіх відэагульні гэта літаральна 1-2 серыі ў год. Яны купляюць новы код, яны грукаюць у яго ўсе вечары да выхаду наступнага коду. На працягу года гуляюць бязвылазна менавіта і выключна толькі у код. І так па крузе. Раз у дзесяцігоддзі выходзіць якая-небудзь Grand Theft Auto чарговая, яны на пару месяцаў пераключаюцца на яе, і вось для такой аўдыторыі гэта велізарны рынок, больш за ўсе іншыя кагорты гульцоў разам узятыя. Тых, хто любіць шмат і рознага, насамрэч не так шмат, як тых, хто любіць проста код, як тых, хто любіць проста FIFA. І вось Microsoft спрабавала прапанаваць гэтай другой аўдыторыі Game Pass. А яны ўзялі калькулятар, $20 у месяц гэта 240 баксаў у год. Гульня каштуе $70. Перавага падпіскі, доступ да каталога, які ім проста не цікавы. І адказ для іх відавочны: не купляць падпіску, купіць гульню. І тады Microsoft спрабавала зайсці з другога боку, паднялі цану на Game Pass, каб кампенсаваць тыя страты, якія ў іх адбыліся. І тут паўстае першая аўдыторыя і кажа: вы што, з глузду з'ехалі? Я плачу больш за падпіску дзеля гульні, якая мне нахрен не патрэбная. Не, я так не буду. Давайте да відзення, я пайду ў Steam і буду там купляць гульні на распродажы, менавіта тыя гульні, у якія я буду хацець гуляць хутчэй за ўсё. І Microsoft па выніку скрыжавала правады паміж гэтымі дзвюмя аўдыторыямі і атрымала кароткае замыканне. Яны страцілі грошы з прамых
продажаў Call of Duty сярод менавіта фанатаў серыі, не атрымалі дастаткова новых падпісчыкаў сярод гэтай аўдыторыі і пры гэтым развалі сваю асноўную базу падпісчыкаў, якая мусіла плаціць больш за тое, што ім не трэба. Вось на вашых экранах зараз цікавейшая аналітыка ад Ньюзу. Там сапраўды жахлівыя лічбы. У першы год код у Game Pass сапраўды прынёс некаторы невялічкі прырост падпісчыкаў, але цаной жудасных страт у продажах. На другі год прырост знік цалкам, асабліва на фоне вось гэтага слабага Black Ops 7. Гэта ў прынцыпе выглядае як калі зімой ты паліш дарагую мэблю дзеля таго, каб сагрэцца. Спачатку табе ж зразумела будзе цёпла, але потым у цябе няма ні мэблі, ні вогнішча, ні цяпла. І самае балючае пытанне, як такая разумная, здавалася б, кампанія, як Microsoft з усімі сваімі аналітыкамі і з усімі сваімі даследаваннямі рынку магла прапусціць настолькі базавую рэч. Адказ, я баюся, будзе даволі банальным. На высокім узроўні менеджменту у гульнявой індустрыі ўсё яшчэ існуе нейкая такая уяўная кагорта пад назвай гульцы, пад назвай геймеры, нейкая такая аднародная маса людзей, якіх можна апісаць адной слайд-прэзентацыяй. У рэальнасці гульцы дзеляцца на дзясяткі вельмі розных груп з рознымі звычкамі, з рознымі чаканнямі, з нейкай рознай эканомікай, сацыяльным статусам, але каб гэта ўбачыць, трэба слухаць людзей унізе арганізацыі, якія працуюць з рэальнымі данымі, а не верыць у нейкія прыгожыя графікі на слайдах. У карпорацыях, на жаль, гэта рэдка адбываецца. І ў Microsoft, падобна, гэта не зразумелі. Не зразумелі яны яшчэ і тое, што падпісчыкі гэта не бясконцы рэсурс, гэта не пясок, які можна нагрэбсці лапатай і насыпаць яшчэ. Гэта людзі, якія аднойчы прынялі рашэнне адмяніць падпіску, прашлі праз нязручнасць гэтага свайго рашэння, гэтага дзеяння, знайшлі нейкую альтэрнатыву, і цяпер у іх няма ніякай матывацыі вяртацца. Таму што дурняў больш няма. Вы навучылі, што дурным быць не трэба. Вы малайчынкі. Гэтае пакаленне гульцоў, якіх Microsoft самі сваімі няўклюднымі рухамі прымусілі крытычна паглядзець на сваю падпіску Game Pass, і многія з іх пасля гэтага погляду на падпіску зразумелі, што з тым, што GOG, што іншыя крамы, якія існуюць, і простая пакупка гульняў на распродажах гэта значна зручней, чым каталог гульняў, якія ты не згуляеш, і гульні з гэтага каталогу знікаюць і цябе не застаюцца. Game Pass і агулам вось гэтая праблема падпісачнай эканомікі ў гульнях у цэлым гэта вельмі такі цікавы кейс, бо у адрозненне ад таго ж Netflix, дзе ты вечарам глядзіш фільм, а як кладзешся спаць ці назаўтра ты ўжо і забыўся пра яго, і што ты там глядзеў, як ты там глядзеў, гэта было імгненне. Гульні займаюць дзясяткі і сотні гадзін. Чалавек, які купіў Baldur's Gate 3, ён за $60, ён будзе гуляць у яе 400 гадзін, і кожная гадзіна яму гульні абыдзецца яму ў 15 центаў за гадзіну. А падпісчык Game Pass пры аналагічнай гульні плаціць у разы больш, і гульня яму па выніку не належыць. Яна можа знікнуць з каталога праз пару месяцаў, і ўсё, знікне і ўвесь твой прагрэс, калі ты толькі, зразумела ж, не гатовы купіць гэтую гульню праз гульнявую краму Microsoft. Гэтую матэматыку рана ці позна разумее кожны. Я у свой час яе зразумеў. Microsoft паўгады таму прымусіла вялікую частку гульнявой аўдыторыі асэнсаваць гэтую розніцу, гэтую формулу, гэты прынцып. І па выніку хацелі пабудаваць Netflix для гульняў, а атрымліваецца, што збудавалі ілюзію, якая трымалася на нізкай цане і на інерцыі падпісчыкаў. Цана знікла, інерцыя разбілася аб сцяну падвышэння на 50% і застаўся вельмі дарагі сервіс, які канкуруе са з тым, дзе ў цябе на распродажы можна купіць палову
каталога, ну добра, не палову, гэта я ўжо перабольшыў, але шмат добрых гульняў за тыя ж грошы і назаўжды, пакуль існуе, з тым зразумела ж. Вось такая цікавая прышчэпка Microsoft ад Game Pass'а для шмат якіх геймераў. Не ўпэўнены, што зараз паніжэнне нейкім чынам дапаможа ім выратаваць Game Pass, таму што дурняў, як я ўжо казаў, пэўна больш няма, і гэта для Microsoft бяда сапраўдная. 15 гадоў, 4 трыльёны долараў рынкавай капіталізацыі, чвэрць трыльёну прыбытку, і Тім Кук нарэшце можа сысці з пасады Apple, нарэшце можна адправіць дзеда на пенсію. Гэта адначасова і самы прадказальны і самы такі нечаканы крок за апошнія гады ў Купертына, у штаб-кватэры Apple. 20 красавіка кампанія афіцыйна абвясціла, што 1 верасня гэтага года Тім Кук перастане быць генеральным дырэктарам Apple і стане старшынёй савета дырэктароў. Яго месца зойме Джон Тэрнус, чалавек, які кіраваў усім жалезам Apple прыкладна апошнія 5 гадоў. Давайте паговорым пра тое, чаму гэта важна, хто такі агулам Тэрнус і чаму Apple у 2026 годзе нагадвае вельмі прыгожы карабель, які плыве ў тумане, але без радара. Давайте будзем разам з тобой фаерболы круціць. Спачатку пра Кука. Гэта чалавек, пра якога ніхто ніколі б не сказаў, што ён з'яўляецца рок-зоркай свету тэхналогій. Ён не Стыў Джобс, калі вы не заўважылі. Шмат хто не Стыў Джобс, толькі Стыў Джобс быў Стыў Джобс, але прынята так казаць. Ён ніколі не хацеў быць Стывам Джобсам і заўсёды пра гэта казаў даволі адкрыта. Кук гэта такі інжынер ланцужкоў паставак. Я ўжо калісьці, мне падаецца, расказваў у суседнім падкасці Тэхнавука пра яго. У адным з першых штосьці такое я прыпамінаю пра вось гэтыя ланцужкі паставак усё. Як чалавек выбудаваў тую кампанію, якой Apple з'яўляецца зараз. Ён умее аптымізаваць лагістыку так і змог яе аптымізаваць такім чынам, што у кіраўніка Foxconn, іх найважнейшага партнёра, іх найважнейшага вытворцы іх прыладаў, у свой час пабеглі слёзы па шчаках, па тлустых яго шчочках, і менавіта вось гэтая нудная, такая негламурная, нецікавая навука ператварыла Apple з вялікай кампаніі ў найбуйнейшую кампанію ў свеце. Калі Кук стаў SEO у 2011 годзе, Apple зарабляла прыкладна 100 мільярдаў долараў на год. Цяпер гэта ўжо больш за 400 мільярдаў долараў. Кук збудаваў такі ланцужок паставак, які ахоплівае больш за 100 краін і 3 мільёны працаўнікоў. Ён ператварыў сервісы App Store, Apple Music і iCloud у сапраўдны бізнес на 109 мільярдаў долараў гадавога даходу, і гэта больш, чым на хвіліначку зарабляе большасць кампаній з Fortune 500 агулам. А яшчэ Кук гэта чалавек-дыпламат, які умудряецца нейкім чынам захоўваць цёплыя адносіны з Сі Цзіньпінам і з Дональдам Трампам, з двумя антаганістамі сучаснай геапалітыкі. Калі ў 2019 годзе Трамп хацеў уляпіць 10% тарыфы на імпарт тавараў з Кітая, Кук асабіста тэлефанаваў прэзідэнту ЗША і тлумачыў, што iPhone падаражэе, а Samsung скажа Трампу за гэта толькі дзякуй. Тарыфы адмянілі тады для электронікі, а Samsung дзякуй не сказалі. Але вось у 2025 годзе, калі у дзень вызвалення Трамп абваліў акцыі Apple на 20%, і Кук прыехаў у авальны кабінет да прэзідэнта, абвясціў пра
600 мільярдаў долараў інвестыцый Apple у амерыканскую эканоміку, большасць з якіх і так была нейкім чынам запланаваная, і падарыў Трампу самы важны падарунак, і падарыў Трампу вось гэты цуд, чамусьці які ў мяне не хоча адкрывацца. Ну вось, добра, будзем лічыць, што адкрыўся хоць такім чынам. Падарыў Трампу шыльду на залатой падстаўцы, вельмі важную шыльдачку для прэзідэнта ЗША, і дзякуючы гэтаму Apple атрымала выключэнне з тарыфаў, бо Тим Кук гэта ўсё ж такі геніяльны маніпулятар, геніяльны дыпламат, які ведае, калі быць бесхрыбетным і калі гэта важна для яго кампаніі. Трамп потым пісаў у соцсетках, што, маўляў, Тим Кук неверагодны хлопец з амаль незраўнальнай кар'ерай, мілае рэв'ю ад чалавека, які можа знішчыць твой бізнес усяго толькі адным допісам сваім у соцсетках. Але зразумела ж, у гэтага ўсяго ёсць і адваротны бок, ён значна менш гламурны, чым можа падацца на першы погляд. Пры ўсіх сваіх фінансавых поспехах Кук пакідае Apple у стане, які, калі казаць ветліва, можна пісаць як такая стратэгічная нявызначанасць. Менш ветліва гэта гучаць будзе, як яны агулам прашляпілі рынок штучнага інтэлекта. Siri з'явілася ў 2011 годзе. Яна равесніца кар'еры Кука як SEO. І тады гэта сапраўды была такая навуковая фантастыка. Гэта было 15 гадоў таму. Страшна такое ўспамінаць. Ты мог размаўляць з тэлефонам, і ён табе адказваў. Прайшло 15 гадоў, з'явіліся Google Assistant, з'явіліся Alexa, з'явіўся чат GPT. Людзі зноўку лятаюць на месяц, а Siri ўсё яшчэ спатыкаецца на нейкіх простых камандах. Apple паабяцала рэвалюцыю ў штучным інтэлекце яшчэ ў 2024 гады, амаль 2 гады прайшло, прэзентавала Apple Intelligence і правалілася. Пра гэты Apple Intelligence потым былі даволі сумнеўныя, так скажем, навінкі і сумнеўныя абноўкі. Абноўленая Siri, якая мусіла стаць жамчужынай, выйсці ў 2025 годзе, была перанесена на 2026 год, і Apple Intelligence агулам не атрымалі гэтую сваю неверагодную карону. Нейрашлопныя гэтыя функцыі даволі кепска працавалі. Падсумаванне навін пачала генерировать фейкавыя загалоўкі з лагатыпамі сапраўдных СМІ. Кіраўнік AI напрамку Джон Джаенандрэа быў заменены, і Apple наняла экс-інжынера, які працаваў з Google Gemini. І вось цяпер на гэты выбуховы коктейль прыходзіць новы SEO. Ёсць гісторыя, якая добра тлумачыць, хто такі Джон Тэрнус. Некалькі гадоў таму Mac Mini адчайна патрабаваў абнаўлення, але новы корпус азначаў бы чаргу. Трэба было стаць у чаргу у дызайн-аддзел Джоні Айва, а гэта, зразумела ж, затрымкі. Тэрнус вырашыў, што корпус не мяняем, чып абнаўляем і выпускаем як ёсць. Не пайшоў да Айва, не збіраў камітэтаў, проста зрабіў. Зразумела ж, можа падацца, што гэта дробязь, магчыма, так і ёсць, але ў Apple, дзе палітычныя гульні паміж аддзеламі гэта сапраўдны від спорту, такая рашучасць гэта вялікая рэдкасць. Тэрнусу 51 год, ён правёў у Apple 25 з іх і амаль лічы, што ўсю сваю кар'еру. Прыйшоў у 2001 годзе, калі кампанія яшчэ называлася Apple Computer, і ніхто не мог сабе ўявіць, што
яна аднойчы будзе каштаваць 4 трыльёны долараў, пэўна Тэрнус таксама. Ён інжынер-механік па адукацыі, скончыў Пенсільванскі універсітэт, дзе апроч вучобы прафесійна яшчэ і плаваў. Яго дыпломны праект гэта механічная рука для кармлення людзей з якой кіравалі з дапамогай рухаў галавы. Да Apple ён працаваў у кампаніі Virtual Research System, рабіў шлемы віртуальнай рэальнасці. Гэта быў 97 год, гэта важна. VR-шлемы ў 97 годзе гэта прыкладна як які-небудзь блокчейн-тэлевізор у 2018 тэхналогія існуе, але ніхто не ведае, навошта яна патрэбна, як ёй карыстацца. У Apple Тэрнус пачаў з дызайну такіх рэчаў, як Cinema-дысплей, потым узяўся за iMac, потым за iPad, і кожны iPad, які калі-небудзь існаваў, прайшоў праз ягоныя рукі. А гісторыя з AirPods гэта наогул сапраўдны дэтэктыў. Распрацоўка першага пакалення суправаджалася такімі жорсткімі сваркамі паміж кіраўнікамі розных аддзелаў. Яны не маглі дамовіцца, як гэта ўсё будзе працаваць, як захаваць Bluetooth злучэнне стабільным. Адзін менеджер быў у выніку гэтага звольнены, іншага адправілі ў Кітай, а Тэрнус, якому тады яшчэ не было нават і 40 гадоў, неяк трымаўся ў баку ад гэтай бойні. Гэта яго суперсіла, чалавек, які можа прайсці праз міннае поле карпаратыўных інтрыг і не ўзарвацца на гэтым шляху. Як бачым, ён вельмі добра трымаўся сваёй ідэалогіі мінання гэтых мінных палёў. Пераход Макаў на Apple Silicon гэта яго праца, яго каардынацыя разам з Джонні Сруджы. iPhone Air гэта нядаўна была яго прэзентацыя. MacBook Neo таксама на яго руках. І святкаванне 50-годдзя Apple у Grand Central Station, як пісалі карэспандэнты ў Нью-Йорку. На сцэне тады былі двое: Кук і Тэрнус. Сігнал быў даволі празрысты, хто стане наступным кіраўніком кампаніі. У вольны час чалавек ганяе на Porsche, чым яшчэ займацца, калі ты будучы SEO Apple. Кажуць, што ён даволі хутка ездзіць. Гэта кепска, таму што гэта можа азначаць, што аднойчы ён разаб'ецца. Ёсць уже адна гісторыка пра вядомага стваральніка гульняў, які любіў хутка ездзіць, але для кого гэта скончылася кепска. Вось. У Тэрнуса хапала ўсялякіх праблемных рэчаў. Лічыцца, што менавіта ён стаіць за тачбарам. Тачбары гэта такія дзіўныя сэнсарныя дысплеі, якія знаходзіліся на радзе кнопак F1, F12 у MacBookах, у MacBook Pro. З аднаго боку даволі прышпільная рэч была. У мяне такі быў на працоўным MacBooku 2019 года, здаецца, які яшчэ быў на Intel, і там было зручна час ад часу тыкаць у гэты дысплейчык, калі ты працаваў з Final Cut'ам, з монтажнымі праграмамі. Гэта насамрэч было нават зручненька. Дзіўна, але здаецца, што тэхналогія ўжо нейкіх вельмі старых часоў, але яна існавала. Гэта было незвычайна. Яго не шмат хто любіў, мякка кажучы, гэты тачбар, але часам ён мог быць карысным. Далёка не заўсёды, але перыядычна гэта была прыкольная рэч. Таксама яго назначаюць адказным за Butterfly клавіатуру, якая ламалася ад адной пылінкі. Была такая клавіатура таксама, хутчэй за ўсё, дзесьці пад закат інтэлаўскіх макбукаў. Клавіатуры бабачкі, клавішы бабачкі. Карацей, яны былі даволі праблемнымі. Шмат было вяртанняў, шмат было праблемаў з гарантыйнымі выпадкамі з гэтай клавіатурай. І
Ён такі інжынер з душой маркетолага, незразумела, ці гэта камплімент, ці гэта прысуд. Я пакуль сам не вырашыў, але ён вось здольны на такія нейкія незвычайныя эксперыменты, незвычайныя рэчы. Ну, зараз глядзіш на гэта, думаеш, гэта было цудоўна. Цікавая рэч. Магчыма, мы яе ў свой час не зразумелі. Першы начальнік Тэрнуса у Apple Стыв Сіферат называе яго чалавекам аднарода. Калі Тэрнус атрымаў магчымасць узяць нейкі свой асабісты кабінет атрымаць, ён адмовіўся ад гэтага, двойчы адмовіўся, сядзеў разам з камандай у Open Space. На нарадах ён валодае рэдкай для кіраўніка здольнасцю трымаць фокус і аддаваць перавагу размовам напрамую з інжынерамі, а не з іх менеджерамі, якія ведаюць менш нейкай канкрэтыкі, менш праблемаў, якія, магчыма, выключаць тое ці іншае рашэнне. І гэта кантрастуе, можна так сказаць, з вобразам Джобса, які мог увайсці ў пакой і адным сваім позіркам прымусіць людзей перарабіць 3 месяцы сваёй працы. Гэты чалавек умее размаўляць з людзьмі у адрозненні ад Джобса. Ёсць трывожныя моманты, зразумела ж. Крыніцы Wall Street Journal кажуць, што Тэрнус невядомы нейкімі вялікімі рызыкоўнымі стаўкамі. Ён выдатны выканаўца, ён сапраўды бліскучы інжынер, эфектыўны кіраўнік, але ці зможа ён прапанаваць бачанне, якога Apple, на думку крытыкаў кампаніі, ужо не мае ад часоў Стыва Джобса. Гэта адкрытае пытанне, і пад сумнеў такія здольнасці у Тэрнуса ўсё ж такі ставяць. І Apple зараз у сваім вось гэтым моманце гісторыі яна стаіць перад развілкай, якой, пэўна, у кампаніі не было з часоў вяртання Стыва Джобса ў 1997 годзе. Не фінансавай, зразумела ж, таму што грошай у Apple толькі ў кэшы, умоўна, больш за 130 мільярдаў. Гэта, зразумела, што не факт, што гэта сапраўдныя грошы, дзесяткі-дваццаткі баксаў соткі. Але гэтыя грошы ёсць, і іх вельмі шмат, з імі ўсё ў кампаніі добра. Але развілка стратэгічная. Увесь свет тэхналогій зараз ідзе ва ўсе кірункі, звязаныя са штучным інтэлектам. Google, Microsoft, Meta, OpenAI укладваюць сотні мільярдаў у дата-цэнтры, у навучанне мадэляў, а Apple амаль нічога ў гэта не ўкладвае. Кук аддаваў перавагу укладванню гэтых грошай у байбэк акцый, у выкуп акцый кампаніі з фондавай біржы. Сотні мільярдаў долараў вярнуліся акцыянерам замест таго, каб нейкім чынам пайсці ў AI-інфраструктуру. Ёсць аптымісты, наадварот, якія кажуць, што калі AI-бурбалка лопне, то Apple з яе кэшам будзе ў найлепшай пазіцыі, з іх кэшам, з іх жалезам. Ёсць, зразумела, што зноўку чарговыя песімісты, якія кажуць, што калі AI гэта не бурбалка, Apple назаўсёды, пэўна, застанецца заду. Але Тэрнус гэта інжынер, гэта чалавек жалеза, і гэта, магчыма, менавіта тое, што зараз патрэбна кампаніі, бо штучныя інтэлекты на прыладах Apple залежаць менавіта ад жалеза. Neural Engine, прапускная здольнасць памяці, усялякія сэнсары, батарэі, тэрмальны дызайн, on-device, AI, усялякія мадэлькі, якія могуць працаваць на дэвайсах. Гэта менавіта тое, дзе Apple можа адрозніцца ад сваіх канкурэнтаў, і менавіта тое, дзе жалезны інжынер SEO можа мець нейкую перавагу. Ёсць яшчэ адзін нюанс, які працуе на карысць Тэрнуса. Apple мае, можна сказаць, што даволі такую унікальную структуру. У адрозненні ад іншых гігантаў, тут няма генеральных менеджераў, адказных за асобныя бізнесы. Кампанія арганізавана па функцыях. Гэта значыць, што SEO мусіць разумець усе часткі машыны, з якой ён працуе, ад чыпаў да сервісаў. І Тэрнус, які правёў 25 гадоў унутры гэтай структуры, ведае яе як ніхто добра. Яму прыйдзецца вырашаць і кучу іншых пытанняў. На яго зваліцца зараз якая-небудзь спрэчка з Epic Games вакол App Store, тарыфная вайна з Кітаем.
рэляцыі з Трампам. Кук выбудоўваў гэтыя адносіны гадамі, і у Тэрнуса такога капіталу, зразумела ж, зараз няма. Таму паглядзім, што ў яго атрымаецца, ці будзе штосьці рабіць з Vision Pro. Цікава, колькі агулам Vision Pro на яго сумленні знаходзіцца. Гэта мёртвы зараз прадукт, які спажыўцы ігнаруюць. Першым сапраўдным, пэўна, экзаменам для Тэрнуса ўсё ж таки будзе складаны iPhone, не ў сэнсе, што ён цяжкі, а ў сэнсе, што ён складваемы, складны iPhone, пэўна, так правильно сказаць. Вось такая ідэальная сюжэтная арка для новага інжынернага SEO. Чалавек жалеза мусіць даказаць сябе менавіта праз такое жалеза на жалезе. Паводле даных Bloomberg, складны iPhone застаецца ў графіку кампаніі і мае дэбютаваць ужо ў верасні гэтага года разам з iPhone 18 Pro і iPhone 18 Pro Max. Фактычна гэта адбудзецца ў першыя тыдні Тэрнуса на пасадзе SEO. Гэта частка трохгадовага плана па перавынаходніцтву айфонаў. Мінулай восенню мы ўжо пабачылі абноўленыя Pro мадэлі і танчэйшы iPhone Air. Цяпер пабачым складны iPhone. А ў 27 годзе, да, 20годзе iPhone нас чакае яшчэ некая адна вялікая перабудова. Складны iPhone будзе падобны на тое, што ёсць ужо ў канкурэнтаў. І Samsung, і шматлікія кітайскія вытворцы, яны ўжо доўгія гады прапануюць складныя тэлефоны. Apple абяцае, што нарэшце яны змаглі дачакацца таго развіцця тэхналогій, якое дазволіць рабіць гэтыя складныя смартфоны якаснымі. Вырашылі яны нібыта галоўныя праблемы. Гэта якасць экрана, гэта трываласць экрана, гэта згін, які мусіць быць амаль нябачны пры у разгорнутым стане. І ў ландшафтным рэжыме экран будзе шырэйшым за канкурэнтам, а iOS будзе адаптавацца так, каб выглядалі як на iPad. Якой будзе цана? Лічыцца, што больш за $2000. Гэта значную частку спажыўцоў адпудзіць, але павысіць гэтую сярэднюю цану продажу і дасць нейкі дасць рост доходаў. Таму складны iPhone это такая не проста нейкі новы тэлефон, новы iPhone. Гэта будзе адказ на пытанне, ці можа Apple яшчэ нас здзіўляць. І менавіта Тэрнус, як кіраўнік усяго жалезнага у Apple, нясе за яго прамую адказнасць. Калі складны iPhone выйдзе ў верасні і, зразумела ж, анонс будзе рабіць ужо новы SEO, гэта будзе яго першы такі публічны момант ісціны. Што ва ўсім гэтым больш зачапіла мяне, гэта тое, што Кук даў параду свайму пераемніку, параду не быць кімсьці іншым, быць сабой. Гэта, зразумела ж, добрая парада, але ёсць і іншая версія. Калі ты прыходзіш кіраваць кампаніяй, якая 15 гадоў жыла на інерцыі аднаго прадукту і прапусціла найбуйнейшы тэхналагічны зрух дзесяцігоддзя, звязаны са штучным інтэлектам, можа быць проста сабой гэта ўжо не зусім дастаткова. Можа, трэба паспрабаваць быць кімсьці іншым. Верасень пакажа, хто дзе зрабіў кучкі, складны iPhone, новыя сіры, новы SEO, усё гэта адначасова. Альбо гэта будзе пачатак нейкай новай эры Apple, альбо гэта будзе самы дарагі тэлефон у гісторыі, які складаецца так, каб было зручней хаваць слёзы ад таго, які ён выйдзе няўдалы. Паглядзім. Valve выпускае кантролер за $100, у якога ёсць трэкпады, гіраскоп і 2 стыкі.
Два, таму што першы з тым кантролер, які выходзіў прыкладна 10 гадоў таму, выходзіў толькі з адным, і ўсе запомнілі, чым гэта насамрэч скончылася. Скончылася вялікім распродажам па $5 за штуку. Значыць, так, 4 мая, зусім хутка, прыкладна тыдзень застаўся, Valve афіцыйна выпусціць Steam кантролер другога пакалення. Кошт яго $100 у Штатах, гэта важна. У Еўропе, хутчэй за ўсё, гэта будзе €100, і, зразумела ж, пераводьце менавіта з еўра ў вашу мясцовую валюту, дзе вы там знаходзіцеся. І гэта першая з 3 навінак жалезных ад Valve у гэтым годзе. Таксама мы чакаем Steam машыну, гэта тыпу кансоль, камплюктер-кансоль, якая будзе стаяць дзесьці пад вашым тэлевізарам ці проста ў вас на стале. А другое, гэта Steam Frame, гэта ўжо VR-гарнітура. Вось, што тычыцца новага кантролера, ён выходзіць першы, таму што, зразумела ж, у ім няма аператыўнай памяці. Яго прасцей за ўсё выпусціць, і няма асабліва чым і наконт чаго пераймацца. Ёсць надзея, што ўсё з ім будзе добра. Новы кантролер цалкам паўтарае ўсе тыя інпуты, якія ёсць на Steam Deck'у, на партатыўнай кансолі ад Valve. Тыя самыя два трэкпады пад стікамі, гэта такія пляцовачкі квадратныя з закругленымі вугламі, якімі можна карыстацца як сэнсарнымі трэкпадамі ноутбука, кіраваць мышкай, курсорам мышы. Это даволі зручна, як расказваюць адэпты Steam Deck'а і тыя, хто ўжо паспеў папрацаваць, пагуляць з новым Steam кантролерам. Пад стікамі схаваныя гэтыя пляцовачкі, менавіта трэкпады. Ёсць 6-восевы гіраскоп, і зразумела, што ёсць усе стандартныя кнопкі, якія ты чакаеш ад геймпада. І ідэя простая, зразумела, вось як і на гэтым відэа амаль што, правда, тут не на канапе чалавек сядзіць, але сядзіш на канапе, гуляеш у стратэгію, гэта будзе цалкам магчыма з гэтым геймпадам. І нават здаецца зручна, або просто там лазіш па сваім дэсктопе, і табе не трэба уставаць да клавіатуры ці мышкі. Трэкпады імітуюць рух мышы прыкладна па камфортнасці на 70%, як кажуць некаторыя аглядальнікі. І для стратэгій ці RPG гэта дастаткова, у прынцыпе. А гіраскоп, той увогуле кажуць, працуе лепш за тыя самыя трэкпады. Гіраскопам таксама можна будзе кіраваць у гульнях, але пра гэта крыху пазней. Шмат такія аглядальнікі агулам кажуць, што гіраскоп працуе нават лепш за трэкпады у вось гэтым кіраванні мышкай у гульнях, скажем так. І адзін з аглядальнікаў з тых, што я чытаў, PC Gamer, ён, аглядальнік гэтага выдання, адзначаў, што гэта нават канвертавала яго у веруючага. Ён цяпер верыць у гіра-кіраванне, што гэта сапраўды можа быць зручна. Я ў гэтае гіра-кіраванне верыў ужо з часоў першага Nintendo Switch і даўно казаў, што любы паважаючы сябе сучасны геймпад мусіць мець кіраванне з дапамогай гіраскопа. З ім цэліць па мішэнях у гульнях, дзе менавіта трэба страляць, у мільярд разоў зручней, чым проста кіравацца стікамі. Прынамсі, людзям, якія, як я, выраслі на клавамышы, для іх гэта куды зручнейшае. Я памятаю, як некалькі гадоў таму, калі я яшчэ верыў у светлую будучыню Xboxа, Філ Спенсер рассылаў апытанку пра тое, што б геймеры хацелі пабачыць у геймпадах ад Xbox. Я галасаваў усімі рукамі і нагамі за гіраскопы, але дзе цяпер той Філ Спенсер і дзе тыя вынікі той апытанкі? Вось звычайны, стандартовы, ой, вам не бачыце, дзесьці ось так, я яго пакажу. Звычайны стандартовы геймпад ад Xboxа, у якім насамрэч апроч прыгажосці, прыгожага колеру расцветкі,
афарбоўкі, нічога такога няма, але ён зручны, ён сапраўды зручны. Вось гэтыя хваты такія крыху скошаныя пад вугламі, яны сапраўды вельмі зручныя, на што прынамсі наракаюць некаторыя аглядальнікі, кажуць, што вось менавіта гэтыя скосы у геймпадзе з тым кантролеры, яны крыху меншыя, з-за чаго у цябе такая крыху больш сутулая, як сабака сутулая, карацей, ты сядзіш сутулы, як сабака сутулы, ты сядзіш, і гэта не вельмі зручна. Вось гэта адзін з мінусаў, які пэўна істотны, які я заўважыў у розных аглядальнікаў, якія гэта адзначалі. Але ж, зразумела, гэта не спыніць мяне ад набыцця гэтага кантролера. Добра. І гіраскоп, і вось гэтыя трэкпады, яны насамрэч працуюць у такім тандеме. Па змаўчанні гіра кіравання актывуюцца толькі калі ты дакранаешся да трэкпада або да стыка, і можна адным рухам шпурнуць курсор кудысьці праз увесь экран, дзякуючы вось гэтай гіра наладцы, а потым дакладна навесціся ўжо нейкім чынам трэкпадам, а вось гэтымі квадратикамі сэнсарнымі, якія ёсць на самім геймпадзе. Павінна, пэўна, спадзяюся, быць зручна. Стыкі, дарэчы, ужо на сэнсарах TMR з непасрэдна з коробкі па дэфолту. Не трэба мяняць на нейкі хал-эфект, як даводзілася уладальнікам Steam Deck. І тут варта спыніцца, бо Valve робіць з гэтых стыкаў ледзь не галоўны аргумент продажу. Вось яны тут адзначаны, TMR, магнітныя стыкі. І TMR гэта такая... Ці ёсць у мяне тут штосьці, здаецца, штосьці ёсць. Гэта такая навейшая тэхналогія магнітных стыкаў, Tunnel Magnetoresistance, туннельнае магнітасупраціўленне. У звычайным геймпадзе, дзесь у мяне ёсць лепшы відарыс, у звычайным геймпадзе, вось ён, супер, стыкі працуюць на патэнцыяметрах. Гэта такі спецыяльны паўзунок там ёсць, які соўваецца па вугляроднай сцежцы, што дазваляе чытаць рух стыкаў за кошт змены вось гэтага output сігнала. І такі наўпрост самы тупы, самы просты фізічны кантакт. З часам сцежка гэтая сціраецца, супраціўленне мяняецца, і вітаем тое, што, пэўна, шмат каму з геймераў, уладальнікаў Nintendo Switch траплялася, гэта дрыфт. І уладальнікаў першай рэвізіі дакладна геймпадаў PlayStation, для PlayStation 5 таксама там была вялікая праблема з дрыфтом стікаў, таму што яны даволі хутенька, ён хутка з'яўляўся і ўжо пачынаў замінаць гуляць. Што тычыцца, гэта, як я ўжо сказаў, была вялікая праблема для арыгінальнага свіча, для PlayStation 5. У гэтай штукі таму павінны быць вялікія такія мёртвыя зоны, каб кампенсаваць нейкім чынам гэты знос. Хал-эфект, вось на вашых зараз экранах, гэта ўжо наступны крок гэтай тэхналогіі. Там магніт рухаецца каля сэнсара, кантакту непасрэднага няма, зразумела ж, і нейкага фізічнага зносу. Але гэта патрабуе узмацнення сігналу, і таму значна больш спажывае энергіі. Што, зразумела ж, адбіваецца на тым, што геймпады пачынаюць быць менш аўтаномнымі, скажам так. І TMR гэта ўжо нейкая сапраўдная квантавая механіка. Давай паспрабуем падматаць крыху наперад. Там сапраўды уключаецца штосьці падобнае да квантавай механікі, без нейкае перабольшвання. Ёсць два ферамагнітныя, вось тут у вас павінны быць бачныя, два ферамагнітныя пласты з перпендыкулярнымі магнітнымі палямі. Яны раздзелены мікраскапічна тонкім ізаляцыйным бар'ерам.
І паводле класічнай фізікі, як я зразумеў, электроны не павінны праходзіць праз гэты бар'ер, але дзякуючы вось этому квантаваму тунеляванню, як там называется, Tunnel Magneto Resistance, ўся гэтая тэхналогія, яны гэта робяць, яны праходзяць праз бар'ер, і калі знешні магніт выраўноўвае палі абодвух пластоў, тунеляванне ўзрастае, супраціўленне падае, і гэта змяненне можна вымераць і перавесці, зразумела ж, у пазіцыю стыка тое, чаго мы і патрабуем, чаго ўсе гэтыя тры тэхналогіі дамагаюцца зразумець, у якой пазіцыі зараз знаходзіцца стык. Таму у выніку TMR гэта таксама бескантактна, як і эфект Холла. Гэта значыць няма зноса, гэта значыць няма дрыфта, але пры гэтым ёсць меншае спажыванне энергіі і меншыя мёртвыя зоны па дэфолце. Valve называе гэта інкрэментальным паляпшэннем над Hall-эфектам з лепшым балансам магутнасці, коштам і прадукцыйнасці. І сапраўды гэта так і ёсць, сціпла, але сумленна адказалі, гэта сапраўды не рэвалюцыя, гэта такая добрая эвалюцыя гэтай тэхналогіі. Далей пачынаюцца нюансы, што тычыцца непасрэдна самого Steam кантролера. Кнопкі, яны звычайныя мембранныя, гэта нічога асаблівага з аднаго боку, магчыма, гэта кепска, але з іншага боку яны ціхія. Адзначаюць шмат якія аглядальнікі, што яны сапраўды цішэйшыя, чым нейкія канкурэнты. Дипад, ён жорсткі, трыгеры на вось гэтым геймпадзе, на вось гэтыя трыгеры, яны таксама на Hall-эфект сэнсарах, але нічым асаблівым, на жаль, не ўражваюць. Частота апытання 250 Гц. Зараз нават некаторыя бюджэтныя кантролеры яны даюць 1000 Гц адказаў, не адказаў, як это правильно сказаць, сувязі, добра. І хаптык эфект, зразумееш, вось гэты рамбл, маторчыкі, якія дазваляюць з тым кантролеру драбяжаць, яны таксама прысутнічаюць, але вось нейкай незвычайнасці у іх асабліва не заўважылі. Ёсць і ёсць. Аглядальнікі адкрыта кажуць, што гэта не геймпад для нейкіх спаборніцтваў, для нейкіх кампетитив кіберспартыўных гульняў. Гэта геймпад для такіх, як я, хто ляжыць на канапе і хоча проста насалоджвацца казуальным геймінгам. То бок аўдыторыя мэтавая гэта менавіта такія людзі, як я. Задняя панель. На задняй панелі гэтага дэвайса прысутнічаюць, ці нам гэта прадэманструюць, прысутнічаюць 4 кнопкі грыпы. На самім грыпе ўжо такім ёсць верхні, вось выдатна, L4 і R4. Спадзяюся, што вам хоць штосьці там бачна. І яшчэ ніжэй ніжняя L5, R5, дадатковыя кнопкі, якія, ў прынцыпе, можна, зразумела ж, самому нейкім чынам прызначыць на іх нейкія дзеянні праз Steam Input, і ўсё гэта будзе працаваць. Чым больш кнопак, тым, спадзяюся, лепш. Паглядзім. Не шмат якія бюджэтныя кантролеры, гэта дакладна, але на вас такія больш-менш дарагія дазваляюць, даюць табе магчымасць яшчэ нейкіх 4 дзеянні прызначыць на нічым не занятыя кнопачкі. Вось, кантролер, як адзначаюць аглядальнікі, даволі проста разбіраецца. Гэта, як адзначаюць, добра. Там некалькі шурупчыкаў усяго, шурубак усяго толькі спатрэбіцца, зразумела ж, правільная шурубавёрт. Батарэя ўнутры, яна не на клеі, гэта добра, менш верагоднасці, што ты штосьці пашкодзіш ці адарвеш. Просто выцягваеш рукой без аніякіх інструментаў. Як толькі з'явяцца батарэі на рынку, замена, зразумела ж, будзе трывіальнай, даволі простай, і гэта цудоўненька, не трэба мучацца, не трэба мучацца з
як мне падаецца, з вось гэтымі кшталту такіх усялякіх пальчыкавых батарэек, якія трэба перазаражаць кожнага разу, калі ты імі пакарыстаўся, і гэта лепш, чым акумулятор у якім-небудзь геймпадзе ад Nintendo Switch, які немагчыма просто так нейкім чынам дастаць, і калі ён састарэе, то яго просто прыйдзецца выкінуць, я не ведаю, што з ім рабіць. Карацей, незразумела. Падыход Steam, Valve у Steam кантролеры, ён значна больш слушны, правільны і арыентаваны на звычайнага геймера, на карыстальніка. Адзначаю таксама глядальнікі, што ўсё не ідэальна, нават фізічна. З двух рэв'ю узораў адзін Steam кантролер рыпеў трыгерам, другі меў крыху зрушаны корпус з няроўным краем. Дробязі, але за $100 хацелася б, каб гэта ўсё было крыху акуратней. Што тычыцца батарэі. Valve афіцыйна абяцае 35 гадзін і больш. PC-геймер гулялі 8 гадзін. Індыкатар застаўся цалкам зялёны. Індыкатар батарэйкі застаўся цалкам зялёны. Але вось геймер Nexus, яны падышлі да гэтага крыху больш мэтанакіравана. Яны прыматалі стыкі гумкай, наладзілі аўтаматычны увод кожную секунду і пачакалі, што будзе. Без вібрацыі кантролер кожную секунду, калі ён адпраўляў нейкае дзеянне, спрацоўвала нейкая клавіша, ён пратрымаўся 73 гадзіны, то бок 3 дні, гэта супер шмат. Потым быў тэст з вібрацыяй, запусцілі гоначную гульню, дзе ўжо ёсць гэты водгук, гэтая вібрацыя непасрэдна, і там у іх атрымалася у гэтай гульні, дзе машына круцілася на месцы пастаянна, за 24 гадзіны гульні яшчэ заставалася пасля гэтых 24 гадзінаў чвэрць зараду. І просто фізічна геймпад не паспеў з'есці батарэю. Батарэя жыла даўжэй за дэдлайн, і гэта мусіць такі лепшы камплімент для гэтага кантролера, калі рэв'юеры пры ўсіх іх намаганнях не змаглі высадзіць батарэю. 24 гадзіны з рамблам, гэта сапраўды даволі шмат. Што тычыцца вось гэтага прыёмніка сігнала, гэта так званы пук, хай будзе пук. Ён служыць адначасова і бяздротавай зараднай станцыяй. Можна пакласці да яго кантролер, там ёсць тры канектары. Я тут іх змагу пабачыць, пэўна, не, ўжо не змагу. Карацей, ёсць гэтыя канектары. Паклаў, яны прыемна так шчоўкнулі, пстрыкнулі, і поўная зарадка ад зарадніка Steam Deck'а займала прыкладна 3,5 гадзіны. І раз ужо мы загаварылі пра гэты пук, давайте крыху пра лічбы затрымкі, бо геймер Nexus вымералі іх даволі сур'ёзна. Input lag вось гэты. Яны упаялі свае правады, дзесьці гэта адлюстроўвалася тут нейкі момант. Да, вось пэўна тут я знайшлі, куды прыпаяць свае правады, каб максімальна дакладна вымераць гэты input lag. І зразумела, що ось замяралі, наколькі хутка змяняюцца пікселі. Карацей, end-to-end, ад націску кнопачкі да змены пікселяў на экране, колькі гэта ўсё займала часу. Па выніку някепска, насамрэч, усё даволі добра у гэтага геймпада з паказчыкамі. У правадным рэжыме тут мы бачым на экране 19 мілісекунд, усяго на 4 мілісекунды слабей за прафесійную мышку ROG Keris Wired, прафесійную геймерскую мышку, зразумела ж. Праз пук бяздротава, ось ён зараз адзначаны гэты момант Steam кантролера, пук 21,5
0,6 мілісекунды інпут лагу. Лічбы практычна ідэнтычныя, то бок пук асабліва не дадае нейкай значнай затрымкі, што ў бяздротавым варыянце, што ў варыянце з дротам прыкладна адно і тое ж атрымаеш. Але вось лічбы, што тычыцца блютуза, там даволі сумныя. Тут ужо 37 мілісекунд затрымкі, гэта даволі шмат. А калі побач з табою знаходзіцца яшчэ нейкіх 7 Bluetooth кантролераў адначасова, то input lag вырастае да 73 мілісекунд, і там ужо прапускаюцца некаторыя каманды ў воду. Гэта ўжо бяда, але я сумняюся, што я калісьці буду знаходзіцца ў памяшканні, дзе будзе яшчэ 7 Bluetooth кантролераў побач са мной знаходзіцца. Карацей, пук гэта не проста нейкі зарадны аксесуар, а ўсё ж таки такая неабходнасць, калі вы хочаце бяздротава гуляць з гэтым геймпадам. Цяпер пра кошт. $100 гэта дарагавата. Такія прафесійныя кіберспартыўныя кантролеры такія прафесіянальныя кіберспартыўныя кантролеры кшталту Razer Wolverine V3 Pro ці SCAF Valor Pro каштуюць ад $150 да $220. Гэта, зразумела ж, даражэй. З тым кантролер не спаборнічае з імі ў нейкай рэакцыі, у водгуку, у нейкай тактыльнасці, а з іншага боку такі бюджэтны кантролер, як GameSear Nova Lite 2, прадаецца ўсяго за $27, дае той жа хал-эфект на стыках, то бок ён будзе надзейным, у яго 1000 Гц апытвання геймпада і прысутнічае механічны дипад. Так, ён не мае ні трэкпадаў, ні гіраскопа, але як чыста геймпад ён аб'ектыўна больш выгадны. Зразумела ж, калі вам не патрэбны ні трэкпад, ні гіраскоп. Мне гіраскоп, прызнаюся чэсным, быў бы не лішнім ва ўсім гэтым, таму тут цяжка неяк ўсё ж таки параўноўваць розных класаў, як мне падаецца, ўсё ж таки базавы геймпад за $30 і той геймпад, які прадае Valve за $100. Агулам Valve пасля правалу першага Steam кантролера відавочна вывучылі нейкія свае урокі. Тут ужо няма нейкіх дзіўных зонаў націскання. Тут не адзін стык, а два стыкі. Нармальныя кнопкі, нармалёвая цалкам рамонтапрыдатнасць, але ў іх усё яшчэ застаецца звычка рабіць прадукты для вельмі такой спецыфічнай аўдыторыі, і калі ты ў гэтую аўдыторыю уваходзіш, то, зразумела ж, будзеш браць і не думаць. Я, хутчэй за ўсё, у гэтую аўдыторыю трапляю, таму што яны спалучаюць і вось гэты гіракіраванне, якое ёсць у кантролерах для Nintendo Switch, і розныя цікавыя прымочкі, як трэкпад, калі ты хутчэй за ўсё атрымаецца гуляць з геймпада нармалёва, адэкватна у стратэгіі. Цікава, карацей, кіраваць мышкай, паглядзім, як гэта агулам магчыма. Я хутчэй за ўсё з іх вось гэтай аўдыторыі, але нават для мяне гэтыя €100, калі іх пераводзіць ужо на чалавечыя грошы, гэта так даволі занадта. Сквапнасць, не ўпэўнены, што сквапнасць мне дазволіць адразу на рэлізе нейкім чынам набыць. Колькі гэта будзе каштаваць, насамрэч, на рэлізе у маіх умовах невядома. Калі яшчэ якіх €70, магчыма, але, ну, паглядзім. Карацей, зараз цяжка сказаць. Агулам, тое, што я пабачыў, мне падабаецца. Магчыма, да матэрыялаў і да формы будуць некаторыя пытанні. Было б цікава гэта ўсё памацаць спярша ўжывую перад тым, як прымаць нейкае рашэнне аб пакупцы. Але ж зразумела, што хутчэй за ўсё такой магчымасці ў мяне не будзе, таму што ў маім рэгіёне наўрад ці дзесьці у магазинах я змагу знайсці, у крамах знайсці гэты геймпад, каб яго
памацаць, але што зробіш,